Вітаночки, мої шановні, радо усіх бачить, хто доєднався, радо усіх. Усё, губ пайшов, ми пайшли. Опа! Погнали, поехали, снег пройшов. Слухайте, кап сніг у нас пайшов, га? Усіх со святом. І зяні нават, і маяк недзе знайшлі нейкія лафатэны. Што ты кажаш? Што здарылася? Вырва, вітанкі тебе таксама з калядамі іншую. Так. Майкл Оуэн, гэта што у нас картачка ёсць такая? Ну давай. Анбоксінг. Заходзьце гульню кожны дзень, каб атрымаць штодзённую ўзнагароду адкрыць ячэйку ў календары. Выконвайце святочнае заданне, каб зарабляць сняжынкі. На што яны? Потым балвана зрабіць. Вітаночки табе. Рады бачыць. Ты сёння неяк, слухай, ты па навыходным чакаў трансляцыю, ці што гэта здарылася? Так, часам будете атрымліваць не толькі сняжынкі, але дадатковага ўзнагароды. Збіраць сняжынкі, каб прасоўвацца па этапах наперад і атрымліваць ўзнагароды за завяршэнне кожнага з іх. Праходзьце этапы, каб атрымліваць набор анбоксінг або легендарныя карткі Оуэна. А іх две, я так разумею. Жудасць, слухайце. Так, наборы 22 нейкіх зялёных анбоксінг лайт. Звычайна анбоксінг 4 штукі, сняжынак бясконцая колькасць. Гляджу па паведамленнях, а тут хобана, вось яно ж там. Што мы там? О, яны з 18 снежня гэта ўсё рабілі. Ах ты, ёб твою налево, маць, я ўсё праябаў. А можна? Давай. Што мы атрымалі? Ай, падарункі! Няўжо мы з першай карткай Майкла Оуэна выбілі сабе. Хто не ведае, Майкл Оуэн вельмі таленавіты ангельскі футбаліст, які гуляў у нулявых. Даволі коротка. Так, 82 і нейкі на... А, мне абіраць даюць Оуэн альбо Ахмун. Ну, вядома, што Ахмун. А хто ж яшчэ? Лекса, вітанкі. Так, нейкі Нераш. Усё, базава. А гэта штосьці. Майстер 1. Я яшчэ не ведаю, калі што, вы мяне гэта не цкуйце. Я не ведаю, що я гуляць нармалёва гэтую гульню. Апошні футбольны сім'я, які я гуляў, гэта была FIFA 2010. Раптам, хто не памятае, што гэта такое. Але ў мяне дасюль яшчэ плейліст ёсць з 9 і з 10 FIFA. Мне падаецца, гэта былі лепшыя плейлісты увогуле за ўсю гісторыю існавання серыі FIFA. Так, сняжынкі, штосьці там яшчэ. Яно, ведаеце, вельмі нагадвае гэта анімацыя, тое, што зроблена было ў Wargaming. Ну, вельмі падобна па стылістыцы. Каб зрабіць гэта, вам патрэбна 50 пунктаў LP. Не, дзякуй. Я яшчэ не гатовы на донат. І гэтыя за 50 пунктаў, і гэтыя. Гэтыя мы забралі. А гэта ўжо заўтра. А чаму? А што па штодзённых узнагародах? Паглядзець усе. Цікава. Так, пататыч, вітанкі. Нарэшце ты на сваім аккаунце. А ў мяне UFL не запускаецца. Я ўжо учора перастраляў. Спачатку ў мяне не запусцілася. Глядзі, што ў мяне адбылося зараз акурат перад трансляцыяй, бо я троху сікнуў ад гэтага. Яна сказала, што трэба запампаваць. Я запампаваў усё. А потым яна такая, тыпу, праверка файлаў не прайшла паспяхова. Тыпу, давай яшчэ раз. Яна, ніхуя. Я трэці раз, ніхуя. 5 раз, ніхуя. І потым бачыў у лаунчары унізе было напісана апдейтнуць лаунчер. Я апдейтнуў лаунчер, ён проста вока імгненна неяк апдейтнуўся, знік з экрану. Проста ён лёг на самы ніжэйшы слой.
у працоўным стале. Я ўсё пасхіляў, схаваў уніз, там апынуўся новы лаунчер, які ўжо пачаў абнаўленне гульні. Гульня абнавілася, але, што важна, запусцілася толькі з другой спробы. Вось, то бок я націснуў гуляць, яна проста схавалася ў трэй, нічога не адбылося. Я зайшоў зноўку праз ярлык у папцы, вось запусціў, і яно, карацей, у мяне запусцілася. Вось што адбылося. Абнаўленне было на 1,6 гигабайт. Дзякуй Богу, у мяне інтэрнэт хуткі, то яно за хвілін 4, падаецца, все спампавалася, усталявалася. Так. Вяртаемся ў галоўнае меню. Прапанова, дзякуй вялікі за прапанову. Яна вельмі, я ўпэўнены, усяго 799 нейкіх пунктаў, ліг points. Усё. Карацей, што я буду сёння рабіць? Я сёння буду гуляць у асноўным з гэтым аішкаю. А можа з папкі паспрабаваць? Паспрабуй. Так, рынок. А што гэта 24 па заданнях? Бля, што адбываецца? Мяне дадосіць. Так. Гэта яшчэ не. Гэта ўсё. Гэта проста навіны, тыпу новая. Так, прыбер гэтую строку адсюль. Я каля што гуляю з геймпаду. У меня геймпад гэты Xbox-авы, той самы, які я карыстаю для Евротраку. Не, штосьці нават ёсць. Я, дарэчы, увечары сеўшы увогуле першыню гэтую гульню пагуляць недзе 3 тыдні таму. Калі магемка там гуляла. Абанемент, што ты хочаш ад мяне пра абанемент, то гэта я пагуляў толькі 3 матчы. Зразумеў, што я, вядома, ўсё забыўся, як што працую, ніводнага фінта не зрабіўшы, то выйшаў. Але тым не менш. У мяне таксама Xbox геймпад. Добра. Значыць, мы будзем больш-менш аднолькавых умовах. Ось я не зразумеў, што гэта мне дае. Гэтыя пункты. Ёсць яшчэ крэдыты мясцовыя, у мяне 11 мільёнаў. Ніхуя сабе, ўжо мільёны тут. Я разумею, што ў FIFA, вядома, мільёны, блядь, потому што один пак каштуе 49. А чаму б і не? Бля, каб я такое ў FIFA пабачыў, у ёжыка, я б проста з глузду з'ехаў. Пак за 49 мільёнаў. Ачмурэць. Так, чакай, сховішча, наборы. А што ты хочаш па наборах, што ў мяне яшчэ вісіць гэтае... Куплю, пацвердзіць, куплю каго? Майстер 3 гарантавана выпадае у адным з 60 набораў. Лічыльнік абнуліцца па атрыманні гарантаванай узнагароды. 119, то бок 60, гэта будзе 6700 прыблізна пунктаў. Жудасць якая. Так, што ў нас там робіцца на рынку? Бля, чаму у мяне няма пунктаў гэтых? 6 дзён засталося, каб набыць сабе такую. Вось гэта алянячая, бляха-муха. Дзе ўзяць пункты? Можна бясплатна пункты здабыць сабе гэтыя ці не? Творчыя праекты. Бутс, так. Гэта не, это ганьба нейкая. У такім гуляць. А вось мячы прыемныя, такія глоуін. Пальчаткі я б набыў такія. Вось гэта шляхетна проста. Вы толькі паглядзіце на гэтыя колеры, як яны да сэрца аж нацягнуцца. Ага, 110 пунктаў. Дзе ўзяць? Чакай. Мой клуб. Давай паглядзім, што ў нас маё. Ты нейкая лухта, глядзіце, 70, шэрасць усё. Кін, дарэчы, неблагі, ён мяне забівае шмат. Не ведаю чаму, але хай будзем. Так, Пол Мален. Ці хто ты там? Так, стопе, а дзе мой Оуэн, нападнік?
Так, нападнік. Давай замест гэтага. Вось так. Але на экране падчас гульні ты іх не ўбачыш. Каго іх? Давай паглядзім, што там у рэзерве яшчэ павыпадала. Паўабаронца. Куад. Паўабаронца. Мне ёсць цап непатрэбны. Ён таму, што толькі на гэты. А не, гэта правы абаронца у мяне. Вось так. Хандл. 72, цэнтральная абаронца. Гэта добра. Я ўжо паціху разбіраюся. Што да чаго. ЭГБ. Сюды. Ёсць яшчэ цэнтральны паўабаронца. Тафернер. Давай цябе сюды. Брамнік. Брамнік лухта. Левый абаронца. Вось так, давай. І заменім. Вось так. А з іншага боку у мяне ён не блага, так я памятаю гуляў алька раз гэты. Так, што яшчэ ёсць жывое тут? Атакуючы. Гэта што? За пазіцыя такая, чакай. ЦАТП. А, гэта мабыць, гэты асноўны паўабаронца. Цікава, замест Алькараса яго можна ўзяць ці не? Давай вось так. Все ж таки 81. Ну, не на сваёй пазіцыі, тому што я напорнік. Правильно? Уп Майнерс. Давай вось так пакуль што. Нарэшце, які ёсць ПВ. Бляха-муха, што такое ПВ? ПВ. Што такое ПВ? Правы што? Не правы. Не абаронца, не паўабаронца. Як адчыніць твою картку, паглядзець в абраць меню гульца ікса. Прадаць яго можна за 6 мільёнаў, нішто сабе. Так, ну неяк так яно выглядае. Зладжанасць 8 з 33. Вядома, гаўно. Шабрамні каб неблагога такога замест шмехеля. Чаму такі шмехель? Дарэчы, невялічкі па рэйтынгу. Не разумею. ЛВ і ПВ. О, дарэчы, правы паўабаронца. Вінгер, божа, ПВ гэта ж Вінгер. Зразумела. Давай вось так зробім. Так. ЛВ ёсць нейкі? Больш-менш жывы? Не, нічога няма. Так, казуальны матч, спаборніцтва. Сквад ліга. Гуляйце штодзень супраць штучнага інтэлекту ў зручным для вас тэмпе. Давай. Гульнявы дзень, нейкі рэйтынг ці штосьці падобнае, паляцелі. Першая гульня на сёння. Какачи.
Вітанне ўсім, хто абраў лепшую гульню на планеце. Кожны чуў пра скандынаўскі камфорт, аднак і ў Нідерландах разумеюць сутнасць утульнасці. Гэта Хеткнус парк. Усяго 2000 месцаў, газон ідэальны. Тут нічога не адцягвае ўвагі ад футбола. Для вас працуюць Арташес Антанян ды Ягор Калеснік. І вось склад каманды гаспадароў на гульню. Іх расстаноўку добра ведаюць усе. Гэта 4-4-2. Каманда гасцей падрыхтавалася да гульні наступным складам. Яны абралі схему 4-3-3 з акцэнтам на кантроль мяча і стрымліванне суперніка. За наступ адказваюць 2 вінгеры і 1 форвард. У гэтай сустрэчы ўсё будзе залежыць толькі ад гульцоў. Надвор'е на сцэнар матча відавочна не паўплывае. На экране падчас гульні не ўбачыш колераў шляхетных. Вось яна што. Капцы, які малады ён тут, гэты Оуэн. Гульня распачалася. Ёсць годныя варыянты для перадачы. Ёсць свае ў штрафной. Эх! Добра дзейнічае кіпер і авалодвае мячом. Воу-воу-воу. Чышэй, што гэта было. Паказвае, што будзе штрафны. Мне падаецца, я паспяваў. Не будзе, суддзя абмяжоўваецца вусным папярэджаннем. Па нагах згуляў, а не па мячы. Ну здараецца ўжо. Што тут зробіш? Ёсць з кім адыграцца ў пас. Нерес. Так. Ну, за ўсе мінулымі гэтыя... Добрая гульня. Левый центральный хаўбэк валодае мячом. Давид Нерес. Кейн. І суперник ужо без мяча. Нешта ён... Атака праз фланг обрываецца. Я не таму хацеў. Мяч у правага цэнтральнага паўабаронцы. Не тое. Гульня, пас перахоплены. Мойзе Кейн. Можа, з гэтага што і выйдзе. Гэты Кейн, дарэчы, штосьці у яго кепскае там з адборам. Усё, ён у ногі проста кідаецца. Атака праз цэнтр. Мяч отправляется на правый фланг. Мяч близко до брамы. Гэта шанец забить. Футбольны велідж Бразіліі ведаюць усе. У яе і больш за ўсіх кубкаў свету і пастаянны удзел у мундыялях. Аднак нават бразільцам не дадзена адолець зборную Норвегіі. Так, Арташес, Бразілія сапраўды мае праблему з нарвежцамі. І зусім не таму, што Норвегія такая моцная каманда. Рэч у тым, што сустракаліся яны ўсяго 4 разы, і Норвегія ані разу не прайграла. Пакуль што. Забыў мяч у адборы. Цудоўна. Добра згуляў, спыніў суперніка. Перахоп. І мяч пераходзіць на левы фланг. Правы цэнтр дэф атрымлівае мяч. Кап ты, курва, здох. Мяч ужо ў штрафной. Трэба біць! Нерес. Ну куды аддаваў? Незразумела. Ён здзекуецца проста. Яшчэ 6 хвілін сочым за першым таймом.
Мяч у правага цэнтральнага паўабаронцы. О, гэта было кепска зараз. Якую годную перадачу ён зрабіў. Кейн. І адняў мяч. Хвіліна дададзена. Трэба спяшацца. І форвард у справе. Ясная рэч, гэта парушэнне. І месца для яго самае няўдалае. Не ўдаецца пакуль што прабіцца неяк. Так, палова гульні прайшла. Што па складах? Бачце, кіны, які ўжо стомлены. Трэба будзе мець на ўвазе. Наперадзе яшчэ 45 хвілін. Ён наступае не ў адзіноце. Ёсць каму аддаць пас. Воу, цішэй. Штрафны удар з блізку брамы. На што тут трэба было фаліць, не разумею. І ў руцэ суддзі з'яўляецца жоўтая картка. Усё, вусных папярэджанняў больш не будзе. Подача ў штрафную. Адбіліся. Мяч пакінуў штрафную. Не атрымалася ў яго гульня. Час даць месца новаму футбалісту. І падавай! І штрафная! Ну куды? Гэта ж па-за гульнёй! А ён і праўда быў па-за гульнёй. Паўтор развеяў усе сумненні. Берчыче. Эх. Амаль атрымалася. Та, блядь, нейкі гэты адбор тут. Добрый проход. Но зусім кепска працуе. Мяч у штрафной. Што далей? А далей будзе гол. І яшчэ раз можна паглядзець гол. Вельмі добра ён паказаў, як трэба працаваць з мячом. Можа, ён занадта эгоістычна сябе паводзіў, аднак гол усё апраўдаў. Гаспадары ўзнаўляюць хаду матча. Трэба адыгрывацца. Та ёб твою мать. Давид Нерес. Падтрымка побач. Можна аддаць пас. Мойзе Кейн. Левый вінгер з мячом. Ось ён момант. Трэба ладзіць контратаку. Біць трэба! Брамнік забірае мяч пад кантроль. Правы цэнтральны хаўбэк валодае мячом. Капец ты дурны. І вось яны ўжо ў наступе. Трэба навешваць. Вось гэта клас. І зафіксаваў. І як жа эфектыўна ён перахоплівае мяч. Памылачка. Выбітнае індывідуальнае майстэрства прадэманстраваў футбаліст. Здолеў на сваім шляху перайграць усіх апанентаў, прарваўся ў штрафную і прабіў. Гэта немагчыма пераацаніць, калі ў тваім складзе ёсць гулец, Што яны так намагаюцца па каленях біць? рэалізоўваць такія моманты. Дадатковага пакарання не было, нават без жоўтай карткі абышлося. Неблагі розыгрыш штрафнога. Кейн. Нерес. Адразу ж некалькі гульцоў прапануюць сябе. Ёлапала, вось гэта было добра. Так, ён здабывае перавагу для сваёй каманды.
Вельмі добрыя індывідуальныя дзеі падчас патраплення ў браму. Па сутнасці, увесь наступ з яго дзеянняў і складаўся. Усё вельмі годна зрабіў і упэўнена перайграў брамніка. Гаспадары выбітна арганізавалі наступ ля чужой брамы і павялі ў ліку. Матч аднаўляецца з цэнтра. Давід Нерес. Правы цэнтральны паўабаронца ў справе. Супернік прэсінгуе, таму даводзіцца пасаваць назад. Вось гэта годна! Годны пас! Вось гэта ён доўга зараджаў. Добрый отбор. Мяч у форварда. Фантастычны кантроль мяча. Та ты що? Шыкоўна дзейнічае, спыняе суперніка. Левы цэнтральны паўабаронца працуе з мячом. Яны проста гуляюць у пас, але паспрабуй адбяры ў іх мяч. І зноўку па нагах. Та ёб твою мать, вы заенчылі проста біць. Правы вінгер апрацоўвае перадачу. Рубен Алькарас. Правы цэнтральны хаўбэк з мячом. 3 хвіліны яшчэ працягнецца сустрэча. Хоць у падручнікі яго дрыблінг занатоўвай. І удар! І брамы! І яшчэ больш істотна становіцца Ёсь бо. плюс 2. І нам паўтараюць стратны стрэл. Колькі там часу засталося? Гаспадары павялічылі сваю перавагу до 2 мячоў. Гульня аднаўляецца. Ён цягне мяч у цэнтры. І падавай! Ай, малойчык спыніў палёт мяча. Усё, час нашай гульні вычарпаны. Першая перамога. Добра. Падабаецца. Я неяк забыўся кіна гэта размяніць падчас гульні. Сквад. Что ж за пункты сквад Тонкинс? Это что такое? Не разумею. Так, на икса забирать. Ага. И тут что забирать, и тут забирать, и тут забирать. Это праз один матч только у меня столько насыпали. Да и я гэта працую, вы что, подурали? Так, тут ще до халери досталося. 1-3, 1-15. 15 гульняў згуляць. А дзе гэта крамы працуюць на каляды? У Беларусі дзе яшчэ? У Беларусі ж няма святочных днёў, мне падаецца. Ім там кожны дзень працуюць. Жетоны склад. Давай. Забираю. О, тут, слухайте, я бачу, что... Ага. Давай, наступны. Толькі гэты будзе ўжо па складанні, так разумею, бо тут нейкі 651 моц, гэта 667. Ну, паглядзім. Давай, няма грошай на гэтыя ваши цацкі з новай формай. Ну так, склад выглядае вельмі пераможным. Казіміро. Па цэнтры Жаэлінтон, у яго па цэнтры. А чаму у іх такія рэйтынгі малыя? Сённяшнім вечарам сумаваць не будзем, бо сёння ж футбол. UFL кліча. Вітаем усіх, хто ўключыў нашу трансляцыю. Давай, хадзім. Футбольны падарунак ад гульцоў усім гледачам. Нерес. Цікавы пачатак. Мяч адразу ідзе ў лінію наступу. Не пайшло, зусім не пайшло. І мяч у яго. І біць трэба. Эх, Так і трэба. хтосьці там сваю клюшку падставіў.
Левый оборонца с мячом. И он забирает мяч себе. Ах, Казимира. я ще горшого випаду не бачив Загруз на ніколи. своей полове. Ти заєбав Стене. крутиться на місце. Пас правому полуоборонцу. А чому ти на того переключив? Гей! Мяч у гульні. І глядім яшчэ раз. Він зараз на Мяч гэтага абаронцу, гульні. який стаяў за спіною іншага абаронца. Пераключыўся мне. Паскуднік. Навес у штрафную. Тут лепей просто вынести мяч. Оу, гэта што было? Пробил! Ды яшчэ як! Вельмі моцны далёкі стрэл, аднак дакладнасць нулявая. Берчиче. Де Йонг. Добрый проход. Арбітр фіксуе парушэнне правіл. На гэты раз толькі вуснае папярэджанне. Можна сказаць, пашчасціла. Блять, ну ёб твою, ну перед тобой же ж стаяў, ну ёлы-палы, ну як гэта працуе? Бравник, мяч яшчэ ў гульні. Ідзіце нахуй, шчыра. Што ты не націскай адзін хуй, штосьці робіцца не тое. І даюць паўтор выніковай атакі. Мяч у гульні, 1-0 на карысць гасцей. Вот нас гуляў абаронца, заблокировал удар. Каб вы разумелі, я зараз цэліў не у верхні кут. Мяч у Брамы. цэнтры поля. Так гуляць нельга. А, у Суддзя ніжні. фіксуе парушэнне. Усё, вусных папярэджанняў больш не будзе. Суддзя паказвае жоўтую. Узорная по надзейнасці гульня. Пас перахоплены. Вяртае пас. Кейн. Выдатны пераход. Успамінаючы розныя выпадкі ў футболе, Блядь, ты нельга куды не б'еш? ўспомніць пра англійскі туман. З'ява надвор'я, якая стала прычынай многіх кур'ёзных гісторый. Збольшага самае дзіўнае здаралася ў 20-м стагоддзі. Гэта і гульня ў тумане, калі нічога на полі не відаць. І нават поўнасцю Сучасныя пас аддаў. матчаў, якія насамрэч былі спынены з-за туману. Таму ў Англіі туман гэта не проста з'ява надвор'я, а нешта большае, як і футбол. Мойзе Кейн. Мяч ужо ў штрафной. Аж мрэць. А як гэта ён мяне адціснуў проста ад мяча? І Вось пас цікава. направа, мяч у абаронцы. Годна ўсё зрабіў. Зараз трэба захаваць валоданне. Цікава адбылося зараз. Гэты штучны інтэлект, па сутнасці, сам адняў мяч. Засталося 7 хвілін. Ты жартуеш. І адняў мяч. Рубен Алькарас. Сука, здзекуецца. Адваёўвае мяч у суперніка. Малойчык. Кейн. І біць трэба. Тупейшага яшчэ стрэлу я не бачыў. Да. Развіваецца контратака. Мяч пераходзіць на правы бок. Трэба навешваць. Так, а чакай, вытанашкі, што гэта за не FIFA, гэта UFL называецца. Добрая атака ў іх атрымалася. У гасцей атрымалася адзначыцца яшчэ раз. Матч працягваецца.
Час выправиться на перапынак. Першы тайм скончаны. Ён цалкам за гасцямі. 2-0. Як ён мяне адціснуў ад мяча, калі я набліжаўся ўжо да стрэлу. Просто падставіўшы корпус. І другая палова матча распачалася. Можна згуляць праз пас. Берчыче. Мяч у штрафной можна абвастраць. Вымай, яшчэ адзін мяч трэба забіваць. І нам яшчэ раз паўтараюць гол. Гэта было выпадкова, гэта не лічыцца. Самае цікавае яшчэ наперадзе. Гаспадары скарацілі дэфіцыт на мяч. Левы хаўбэк з мячом. Ёсць каму аддаць. Так. Другі тайм убіраецца ў сілу. Усё самае цікавае наперадзе. А ў лідарах усё яшчэ госці. Годны футбол яны дэманструюць, і супернік пакуль што не здольны ім апаніраваць. І пабралі! Што, блядь, за удар, лё? Чаму просто... Выдатна працуе з мячом. Мяч Просто гэтага ў брамніка б'юць. Што за хуйня? Крышку паспяшаўся. Ж не павінна так быць, алё. Глядзім яшчэ раз. Ага, футбаліст сапраўды быў у офсайдзе. Замена. Свежыя гульцы на поле. А можна мне таксама, калі ўжо такое пайшло? Не, з іншага боку, глядзі, у нас усё няблага выглядаюць. Алькарас. Пас на левый фланг. Пас левому паўабаронцу. Які пас! Эй, крыху. Ох, які дрэнны пас! І з удара! Блядь! Пазіцыі можна было і небяспечней прабіць. Якім чынам? Пас Майкл левому Оуэн, ты крайняму. што робіш? Вы бачылі, як ён наўмысна стрэліў у брамніка? І мяч дастаецца яму. Ладная гульня. О, не тая кнопка. Глеба купіў? Ніколі ў жыцці. Жаэлентан працягвае рушыць наперад. Ёсць каму аддаць мяч. Так, ёсць удар. Не, ну гэта была лухта, тое, што зноўку стрэліў у брамніка. Ёсць адчуванне, што такая же халера працуе, як у фіфе. Рубен Алькарас. Калі... Шанец на контратаку. Мойзе Кін. Не разумею, блядь, што адбываецца у гэтым матчы. Што яны робяць? Мои нападнікі. Опорника. Вось ён момант. Трэба ладзіць контратаку. Можа атрымацца небяспечна мяч у штрафной. Мойзе Кін. Ёсць удар! І зноўку не туды. Я туды не цэлю. Я туды не цэлю. І яго пакідаюць без мяча. Курвы. Сапраўдны пацан заўсёды ў фіфе павінен мець Глеба. Не, я тут з табой не пагаджуся. Добра прасоўваецца наперад. Ёсць каму аддаць пас. Мойзе Кін. І зноўку у брамніка. Ты пиздец нейкі. Ну просто немагчыма. Валодае мячом. Суддзя ўсё бачыў і прызначае штрафны. Дадатковага пакарання не было. Нават без жоўтай карткі абышлося.
Так, не, гэты матч вельмі дзіўны. Вельмі дзіўны па паводзінах сваіх. 2 хвіліны дадаў арбітр да асноўнага часу. Адбор. Выдатна ўсё зроблена. Та не таму, блядь. Скончаны, а разам з ім і матч. Пиздабольство натуральна. Не, ну, столькі удараў было. 9 разоў. І толькі одно было потрапіло ў сетку. Все астатняе пайшло ва брамніка. Ну такое. Зараз шкура ў мейнстрыме. Чаму? Ты маеш на ўвазе, што тыпу ухваляюць яго, што за ім сошаць і так далей? Не спадабалася, не разумею, што адбылося, чаму яны ў брамніка стралялі пры гэтым. Ну так, крыва. Ну просто вельмі крыва. Поражэнне. У беларускім футболе сочыцца альбо за медыя камандамі, альбо за шкураным. Не, нешта апошнім часам я ўжо не бачыў навінаў ніякіх пра шкунера. Вядома, што добра, што ён там у Катавіцы ці дзе зараз знаходзіцца. І мы чакаем ад каманд бадзёрай гульні. Яны на гэта здольныя. А ёб твою мать. Правы цэнтральны Вось гэта рукі крывыя ў мяне. І мяч у яго. Добрая гульня. Гулец пераходзіць на правы фланг атакі. І гэта абаронца не дае мячу апынуцца. Вось зараз ён стрэліў туды, куды трэба, і даволі моцна. Чаму раней так не было, я не разумею. Вось у мінулым матчы. Так, ты просто футболом не цікавішся? Ну, так, каб сачыць за гэтым... Ой, чакайце. Нечага ён чакае. Вырашыў не падаваць, абраў перадачу. Трэба дзейнічаць больш пільна, мяч зусім блізка да брамы. Каб ты ўсё жыццё так стрэліў. Перадача напрошваецца. Салемакерс. Не, гэта не працуе. Рушыць з мячом наперад. Бачым добрыя Ой, варыянты кепска перадачы. як. Ой, кепска. Алексіс Салемакерс. І трэба падаваць. Правы цэнтральны паўабаронца ў справе. Нерес. Пакуль што не жадае аддаваць мяч. І мяч у правага паўабаронцы. Мойзе Кіен. Ёсць каму аддаць пас. Прабірайся, прадзірайся. Шыкоўна ўсё зрабіў. Мяч перахоплены. Не здолеў ён дакладна аддаць перадачу. І які прывабны пас атрымаўся. Можа быць небяспечна. Ёсць, нарэшце. Лык адкрыты. Зноўку падсосана. Зноўку ёсць такі асадачак непрыемны. Нейкі перахоп каля гэтай зоны. А наша незалежная Дэмсмі лепей пра кватэру Доліны Старас напішуць. Трэба адкрыцца пад яго
Давай, малый. Давай. Ёсць падтрымка. Крыху. Нумар Дзіўна, на што футболцы гэты кін- здаецца настолькі простым і нязменным атрыбутам, што і не адразу скажаш, што з ім можна зрабіць. Але і ён станавіўся Пры гэтым магутны. Так, Іван Самарана не змог змірыцца са стратай любімай дзявяткі і ўзяў сабе ў клубе 18-й нумар. А дзе тут сувязь, спытаеце вы? А я адкажу. Паміж адзінкай і васьмёркай Чыліс уставіў невялічкі плюсік і такім чынам атрымаў жаданую дзявятку. Во, не туды. Стрэл па браве. Мяч у голкіпера. Надзейна гуляе. Левый центральный хаўбэк валодае мячом. Разгортваюць контрнаступ. Тут ёсць падтрымка. Ёсць на каго падаць. Мяч у кіпера. Не прайшла перадача. Ёсць месца. Ёсць варыянт. Ой-ой-ой, не паспею. І тут ён годна згуляў, адабраў мяч. Кейн. Собака. Першая палова сустрэчы скончылася, перапынак. Толькі адзін мяч мы Перапынак. пабачылі. Гаспадары ў наступе выглядалі лепей. Так, пакуль мы вядзем, але ж як там выглядае? О, правы вінгер. Нас няма на замену, няма нікому, правда. Каламбата можа толькі. Значыцца, трэба гуляць з левы на левы фланг. Ну, паспрабуем з левым флангам пагуляць. Спадзяюся, нас чакаюць яшчэ 45 хвілін выдатнага футбола. Салемакерс. Эх, Мяч у штрафной можна абвастраць. Ох, як недакладна. Зусім не ўдаўся ў яго стрэл. нічога здараецца. Правы цэнтр дэф атрымлівае мяч. Мяч у правага цэнтр дэфа. Рубен Алькарас. Шанец на контратаку. Нейкая бессэнсоўная тики-така ў іх атрымліваецца. Во, блядь, да что... Ой, цікава, што я нават не глядзеў на гэтага Оуэна, калі аддаваў мяч. Усё бліжэй і бліжэй да брамы. Ты заенчыў проста. Штрафны удар з блізку брамы. На што тут трэба было фаліць, не разумею. Мяч блізка да брамы. Гэта Оу! шанец забіць. Гаспадары рыхтуюцца да кутняга, а мы глядзім паўтор. Як яно паляцела добра. Не. Адбыўся розыгрыш кутавога праз кароткі пас. Калі прайшла перадача, узнікла б небяспека, аднак абаронца зладзіў сітуацыяй. Можна згуляць праз пас. І ён адбірае мяч. Як жа ж гэта крыху бянтэжыць? Салемакерс шыкоўна дзейнічае, спыняе суперніка. Давай, бі! Што гэта за удар? Здолеў адвесці па Ой, голу. блядь. Не разумею. Ты ж, блядь, здоровы лоб, кін. І можна тут нешта прыдумаць. Ёсць годныя варыянты для перадачы. І вось супернік без мяча. Блядь, што гэта было Мяч такое? правага цэнтральнага паўабаронцы. Правы
Правы цэнтральны хаўбэк валодае мячом. І б'е! Было б прыгожа, не? Дамо гаспадарам час падрыхтавацца да кутняга, а пакуль паглядзім на выдатную работу брамніка. Гаспадары сабраліся ў чужой штрафной і чакаюць падачы. Ну, цяпер за малым справа. Так, зараз 75-я хвіліна. Пакуль што. Пас ён разыграў. Абаронца надзейна адпрацаваў. Мейтленд Найлс. Бля, не стой. Паўабаронца з мячом. І пайшла атака ў адказ. І супернік губляе мяч. Не так ужо много часу застаецца гульцам. Сука. Скраў. Дрэнны пас. Здараецца пераход. Ай, не атрымалася. Алексіс Сальмакерс узяў ініцыятыву на сябе. Нішто сабе, курва. Накруціў. Нічыя. Паўтор мяча у нас на экранах. Зноў мяч вяртаецца на цэнтр круга, на табло нічыя 1-1. 2 хвіліны дадатковага часу ад рэферы. А можна ж потым шкадаваць, што не рушылі наперад. Кіпер на месцы. І ўсё, больш часу сустрэчы не застаецца. Так. 1-1. Шкада, на апошні хвіліны прапусцілі. Так, мне тут понаписывали, усраться просто можно. Жуть. Жуть. Давай, у нас ще четвертый там есть. Перемога, поражение, ничья. Hey, where's Dean going? Where's Dean going? Wait. Who's... Родриго Гомес. Цікавий некий персонаж там був такий. Будуть гуляти господари. Американцы у деда. А что ты маешь на увазе под этим? Перший пас і понесліся. Не туди, ёб твою мать, там знизу ж. Мерес. Вельми цікавий зараз пас був. Спрабуюць дзейнічаць праз цэнтр. Узяў ініцыятыву на сябе. Усё бачыў арбітр, аднак дае зафіналіць наступ. І супернік ужо без мяча.
Можна згуляти у пас. Мойзе Кін. Боже, який конченый удар. Что здарилося? Что деется? Что коится? Одразу некалькі гульцоў просяць перадачу. Так, ёсць удар. Левы хаўбэк з мячом. І шыкоўна ўсё зрабіў, каб здабыць мяч. Рубен Алькарас. І з ударом. Тю, бляха. Я не разумею, што з гэтым Кінам не тое. Але мне падаецца, ён толькі ў першым матчы добра згуляў. Усё астатняе было лухтой неверагодны. Атака як по подручнику. Гаспадары выходзяць у лідары. Мяч мяняе валадара. Годная праца ў адборы. І вось супернік без мяча. Берчыче. Правы цэнтр дэф атрымлівае мяч. Давид Нерес. Небяспека. Мяч у штрафной. І удар. Ну, а нарэшце запіхалі. Ёсць гол! Яны ўжо адарваліся на 2 мячы. Госці зноў пачынаюць з цэнтра поля. Гаспадары маюць перавагу ў 2 мячы. Што гэта? Зноўку Кін, дарэчы, заўважце. Ён упіраецца у спіну чыёсьці. Пераходзіць на левы фланг. Шмат якія з футбольных правіл былі прыдуманы куды пазней самога футбола. Але гэта не датычыцца пенальці і сеткі на браме. І проста не можа прабегчы да гэтага, да пасу, які на яго накіраваны. У адным годзе, у 1891 і выкарыстоўваліся так, як і цяпер. Караць за парушэнні ля брамы суперніка і фіксаваць забітыя галы. Ёсць каму аддаць. Не ведаю, як супраць такого гульца дзейнічаць. Не хоча аддаваць мяч. Пас прайшоў. Чаму прыймаў? Позна адпусціў кнопку ці што? 10 хвілін до конца першага тайма. Воу. Вось гэта была перадача. Правы крайні з мячом. Ёсць свае ў штрафной. Ох, які дрэнны пас. І не кажы проста. Блять. Адбіў брамнік. Будзе паўторны удар. Берчыче. Алькарас. Тут ёсць падтрымка. Чаму прыймаў? Чаму ты прыймаў яго? 1 хвіліна кампенсаванага часу. Скончыўся першы тайм, гульцы выходзяць з поля. Так, давай. Не спазняйцеся на другую палову. І як там мы выглядаем? Нерес стамляецца. Трэба падумаць пра ягоную замену. Скончыўся перапынак, наперадзе другі тайм. Пачынаем. І тут ён годна згуляў, адабраў мяч. І давочныя варыянты. Ох. Правы паўабаронца з мячом. Трэба дзейнічаць больш пільна. Мяч зусім блізка да брамы. Берчыче. Рубен Алькарас.
Ой, не туди, ой, зусім не туди. Бойчик. Шанец на контратаку. Ти, блядь, отчепися, придурочний. І суперник без Бачили, як м'яча, упевнений гэты діючий павіс у на ворогі, на супернику. атаці. Учепився йому за спину, Його висить. володіння. Виглядає шматабяцальна. І ён застається без володіння. Эй, ну блин. Суддя вирішив не спиняти гульню, дає скончити атаку. Усё. І де там була жовта? Після попередження больш не буде. А ну, Суддя покажи, що там показує було. жовтую. По ногах згуляв, а не по м'ячі. М'яч у правого хавбека. Просто. І суперник без м'яча. Файне діяння. Варіанти для паса ёсць. Воу, тиши. Пас пайшов. Гол! Ёсть, кривокоса, але забили. Три м'ячі. Усё вельми серйозно. Яшчэ раз гості починають з центра, а лік ужо разгромны. Пас у отворотным напрамку. Так, мне не падабаецца, як гуляе Кін. Пад яго праход. Кіна Матч трэба мяняць. працягваецца. Гаспадары наперадзе з касмічным адрывам. Выбітную гульню ў наступе яны дэманструюць. Падаецца, розніцы плюс 3 хопіць для перамогі. Годны праход. І трэба падаваць. Выбівае мяч на бяспечную адлегласць. Ёсць годныя варыянты для перадачы. І ён з мячом. Во. Ты... Напужаў мяне. Алькарас. Так, зноў тут. Фланг не прайшоў. Другі тайм наближаецца да фіналу. Мяч ужо ў штрафной. Трэба біць! Пам. Так. Вітан, дзе... тренер. Дамінантны самец, гэта дзе? Гэта ты пра каго? Тут такіх няма. Левый паўабаронца ў справе. Бум. Ладны стрэл. Высокі прэсінг вымагае Вось я добрай часам натрэніраванасці. бачу гэтую змену, Госці, здаецца, як на на кірунку, фізічнай форме. калі І гулец ён бяжыць кіруе у адным мяч накірунку, і назад. потым Ёсць раптам- на каго падаць. Зусім удар, І потым раптам мяняе. Тым... На гэтым усё. Пры гэтым ва ўсім ён губляе хуткасць сваю. Я вось думаю, ці гэта тое, што мой геймпад глючыць? Ці то што? Незразумела. Ну, карацей. Сняжынка! У нас ёсць сняжынка, што ж засталося? Ну да халеры, карацей 15 гульняў трэба згуляць. Жетон 75. Бронзавы дывізіён, багучы ранг першы.
А мы што некалькі разоў можам гуляць, дарэчы, вось з гэтымі? Не, ўжо не можам. Глядзі, ўжо ўсё. Элітны дывізіён. 20 пунктаў патрабуецца. 5 залатых. Крацей мы ў самай срацы. Не, ну вядома, дзе ж ён, дзе ж нам шчэбаць, правда ж? За гэтыя пункты 464, якіх, дарэчы, у нас ёсць. У нас маецца, можна набыць сабе, дарэчы, пак. Так, набор сквадліг. 3 ўзнагарода, 3 карткі. Майстэрскую, другую, першую, трэцюю. Змяшчае базавыя карткі гульцоў. Гэта ж толькі пачатак. Так і ёсць, я ж пра гэта ж. Ну, мне падаецца, што можна скарыстаць жа ж, не? А гэта што, палепшаны набор ЛП. ЛП гэта ж пункты мясцовыя, не? З карткі гульца 2 мільёны кэшбэкаў, 10 тысяч. Майстар, высокі шансы, змяшчае базавыя карткі гульцоў. Так, вось гэта, 230. Набываем. Так. Крэдытаў нам не трэба. Гэта я часцінкі нейкія не ведаю, навошта яны. Пакуль павернемся вось сюды. Так, у сховішча у нас 3. Адчыняем. Это тое, што мы набылі зараз. Мілітао, Эдер Мілітао. Де Йонг, Мантондо. Ну, не цікавы. Забіраем. А з гэтае што? І... Што гэта такое? Боже, я спужаўся, што гэта крысцінка. Уявіць сабе крысцінку зловіць. Чэркі. Цэнтральны атакуючы паўабаронца. Чэркі. Так, працягнуць. Майстар 3. Это азначае тыпу круты. Правда? Не тое, што майстар, а тройчы майстар. І нейкі месячны пак. Дзіўна, што, дарэчы, музыка нейкая сумная, правда, гуляе тут у плейлісты Бога. Бога. А дзе ён гуляе, чакай, Бога? Я не ведаю. Дондзіл, левы вінгер. Гэта добра, у мяне кепскі. Мы заменім зараз Венуці. Давай мой клуб у склад. Глядзі, левы, во. Двое. А, не, двое, дарэчы, не баг гуляў. Вось гэты херова гуляў. Цэнтральны браўнік. Давай мы правы вінгер заменім вось на гэтага. Што ў нас тут яшчэ з'явілася? Цэнтральны атакуючы. Гэта ў нас замест вось гэтага, вядома. Паўабаронца проста. Льюіс, паўабаронца. Давай. Правы абаронца. Хіба што так, гэта правільна будзе. Так. Якая крысцінка? Ну, Крыштіану Роналдо. Які? Так, левый вінгер, Бога, альбо дуэ. Нарэшце. Так, выбачаюся, там кота трэба выпусціць. Так. Чакай, што мы можам замяніць? Глядзі, у нас тут
А, гэтая Крыстинка, так, я тая самая Крыстинка. Нарэшце дойчы дубль у Еўракубку, у суперкубку Італію зрабіў, прынес Наполі кубак. Вось гэтая? Нішто сабе. А чаму выдыхаецца ён мяне за палову матча? А што за плюсик там у мяне, слухайце? Ён увесь такі, бляха, зіхаціць ажно. Там шчыт нейкі з плюсикам, тыпу бонус зладжанасці 3 з 3. Не, кіна трэба мяняць, слухайце. Эти кіна мяняць, але бонуса ніякага зладжанасці няма. 2 з 3. У нас ужо 11. І гэтага нараша, не глядзячы на тое, што ён гуляе, нічога няма. Y націснуць? А на што табе Y? Так, цэнтральны паўабаронца. Мне, слухайце, з цэнтрам даволі вялікія праблемы ёсць. 71-72 зусім нішто. Ну і вядома, вось гэтыя цэнтральныя, яны проста херовыя. Ці як там глядзець усе гэтыя спекі? Не ведаю, не разбіраўся яшчэ зусім. А вось так я магу зрабіць. Ты не будзеш скардзіцца на мяне, но будзе. Ніякай зладжанасці няма, бага не дадае, бонус зладжанасці 1. Цікава. Коломбато. Вось незразумела трохі зараз, якім чынам удзельнічаюць тое, што Коломбато гуляе не на сваёй пазіцыі. Што яна гэтая пазіцыя незручная яму дае альбо не дае. Вось гэта вось цікава. Чэркі. Трэба, каб ён гуляў, пытанне толькі дзе, паколькі ён атакуючы, мне падаецца, ён мусіць гуляць недзе тут. Алькарас. Выберыце установку на гульню 4-4-2. Абарона ці гэтая. Атака. Шырыня абароны. Гульцоў штрафной, шмат не шмат. Не, тое, што там будзе шмат маіх гульцоў, мне не падабаецца ў тым сэнсе, што бессэнсоўна. Бо зараз, калі мы гулялі заўсёды, там гэта 4-4-2, неважна. Так, а гэта таксама незразумела, напэўна, калі шае адбор націскаць, то згулянасць працуе. Зладжанасць маеш гэта на ўвазе, згулянасць. Яна ўплывае на тое, як твае гульцы агулам паводзяць сабе на поле. Вось зладжанасць. Гэта ж тое самае, што і ў фіфе. Калі ў цябе паказнік не ніжэй 32 з 33, твая каманда гуляе на максімум сваіх магчымасцяў. Вось гэта маецца на ўвазе. Таму, напрыклад, калі я сачу за ёжыкам, той заўсёды сочыць за гэтым паказнікам як над самым важным у гульні. То бок ён можа ставіць у склад свой гульцоў нізкага ўзроўню ці нізкіх скілоў, галоўна, каб спецыяльныя навычкі ў іх былі. Ён гэта таксама падкрэслівае кожны раз. Але давай так, спрабуем нападнікам яго паставіць. Вось, але пры гэтым вельмі пільна сочыць за тым, каб зладжанасць не падала. Рутер, і ў нас адразу -3. Рутер быў на сваім месцы. Ён не дае ўвогуле ніякіх. 12. Так, нешта каманда ў цябе не пацанская. Ну так, бо мы колькі згулялі? 7 гульняў пакуль што.
Увогуле, у гэтай гульні 7 гульняў толькі. Месі няма, раўна. Няма гэтых гульцоў, няма, на жаль. Вось цэнтральна атакуючы. Вось я не разумею, што гэта дае. Альбо забірае. Сіла падае, зладжанасць падае, чаркі, калі ў таку яго ставіш. Як гэта на ім адбіваецца? Там 82, 4, 9. Давай паглядзім. 4, 9. Мне нічога не змяняецца. Толькі зладжанасць падае, дарэчы. Так, цэнтральна атакуючы. ЦАП, карацей. На халеру гэтыя пенсіянеры. Ну вось, што мне застаецца? Па сутнасці пакінуць яго толькі ў запасе. Больш нідзе. Ці будзе ён уплываць, калі, напрыклад, мы Кіна не будзем ставіць падчас матчу, а яго будзем ставіць, і будзе зладжанасць гэтая падаць. Так. Да ты не шарыш. Каманда павінная быць пацанскай. МБАПЭ адсутнічае, ну так, МБАПЭ адсутнічае, то нічога з гэтым не зрабіць. Дарэчы, Дэ Йонг. Што гэта я яго пакінуў тут? Ён жа ж акурат замест Алькараса павінен зайсці. Так, што ў мяне яшчэ з'явілася? Цэнтральна атакуючы на 81. Не, у мяне ёсць шаркі. Мілітао. Давай вось замест гэтага. І тут Вінгер, паўабаронца, цэнтральны абаронца, вось цябе. Заменім на Гандля. Так. Ты паглядзі, зладжанасць як упала праз тое, што Мілітао ў складзе з'явіўся. Сур'ёзна? Вы бачыце, гэтае ажно 5 пунктаў забірае Мілітао. А чаму? Таму што ён шэры? Таму што ён шэры. Я іншага тлумачэння не маю. То бок шэры склад гэта ганьба. Правда? Шэры склад. Гэта я выбачаюся, калі што там чутно, ён, мабыць, як мой малы ходзіць за спінаю. Все ж такі ў яго канікулы. А ў мяне слодычы. Так, у чорнай форме гэта базавыя, ніякай зладжанасці не даюць. Слухайце, то пайшлі, мабыць, на рынок, на трансферы. Так, па-першае, пазіцыю сабе абраць. Давай мне брамніка. Шмейхель, а з іншага боку, Шмейхель неблагі, цэнтральны абаронца. Што мы маем? Так, в такім выпадку рэйтынг. Давай падымем сабе да такі, што дадаткова не паказваць недаступных, вядома. Імя гульца не, кошт, мінімальна, максімальна, сартаваць па рэйтынгу. Так. Брэмер, а чаму яны ўсе шэрыя і на продажы стаяць? О, забарны ёсць. Шляхетны украінец. Вось цікава, як ён пакуль што лічыць гэты ўзяць у аренду. Што ў аренду можна ўзяць? Таксама шэрыя ўсё, правда? Любімчыкі. Цікава. Ціртхі вітаначкі, Христос нарадзіўся. Ну так, ведаем, ужо нам казалі пра гэта. Шчоноччу. Граў раней у спартыўныя сімулятары? Раней гэта было ў 2009 годзе. Я вось на пачатку стрыму казаў, што апошняя FIFA, якую я гуляў, была 2010. І там быў, я падкрэсліваю гэта чырвонай, тлустай рыскаю, што там быў найлепшы саундтрэк. Ён у мяне дасюль яшчэ ў плейлісце маецца. Калі каму цікава, магу падзяліцца. Вы ачмураеце, якія там песні былі. Амаль што ўсе проста хіты неверагодныя.
трэба на блакітныя і розных каляровых фонах. Так, я гэта разумею, што адзінае, што пытанне, дзе іх браць. Так, чакай, ён там намаляваў мне. Рэварды ёсць. Мы учора падарункі давалі сваім дзецям. І малодшы зараз ходзіць да скрыня. У нас скрыня вялікая, кілаграмаў 5 ці 6 там гэтых слодышаў. Шабаслай! Ачмурэнчык. Майстар 3. Айду. Айду, гэта ў нас Камерун, правда? Хуткасны шабаслай. О, божухна. Давай наступны. Вось у такіх наборах шукаць трэба, зразумела. Ну, Муньёс нейкі, не ведаю яго, нічога. Сімон. Брамнік, так. Да, брамнік. А гэта за што нам далі? А, во, зверху гэтай сняжынкі. Вось і на што. Давай. Так, у такім выпадку нам трэба яшчэ набораў. Ага, яны толькі за пункты прадаюцца гэтыя. І гэтыя, вось, за мульёны. 49. Чакай, 5 картак гульца, плюс кэшбэк, 4 мільёны пунктаў. А навошта кэшбэк піхаць у набор, які ты купляеш за гэтыя ж грошы? Ну, па сутнасці, FIFA тое самае робіць. І 25 часів. Вельмі высокі шанс атрымаць карту Майстер 1 альбо Майстер 2. Шанс атрымаць карту Майстер 3. Так. Боже, а вось дзеля чаго гэтыя часцішкі патрэбныя, глядзі. За часцінкі можна гэтыя купіць. Майстер 2, Майстер 2. Вагенчыкі нейкія тут яшчэ. 1000 часцінак і Майстер 3. 91-го рэйтынгу, 90-го, мабыць, 84-го. Божах, ну якая латарэя тут? Просто гляжу капцы. Усрацца можна. Так, давай хадзем, бо у нас там быў дадатковы, вось, Муньёс, цэнтральны паўабаронца. Дэ Йонг, давай мы цябе заменім. О, зладжанасць пайшла вверх. Цэнтральная абаронца. Ёсць у нас шэры абаронца? Нема. Вось Мілітао, у такім выпадку мы пазбавімся і заменім Ганля. Айду. Так, ну і Шабаслай, вядома, цэнтральны паўабаронца. Кін. Ну, мабыць, так, лепш Кін. Та Фернер. Усе на сваіх... А чаму? 11 стала. Хобана, тут 12, а тут 11. Як так? Я штосьці не тое зрабіў? Сімон Брамнік. Дзе? Ось так. Трохкутнікі у абаіх. Чаго? А што такое трохкутнік? Як на цябе паглядзець? Гэта не тое. Збалансаваная. Так, відаць зладжанасць у аднолькавых тыпаў пар. Гэта пра тое, што як яны паміж сабою камунікуюць, ты маеш гэтая сувязь. 2, 1. Ну вось гэтыя вось рысачкі
ці то звычайная рыска цэлая, ці вось гэтая контурная. Левый оборонца, правый оборонца, два правых оборонца. Льюис, калі себе памяняць, так. Таксама будзе адзін. Ніякай розніцы. Калі айду памяняць на гандля, то 14 будзе, таму што ў гэтага будзе 2. Вось каб зразумець, яшчэ... Чакай, трохкутнікі там і тут ёсць. Я не разумею ў такім выпадку, тыпу яны праз тое, што аўстрыец і аўстрыец, мабыць, так? Атрымліваецца. А гэтыя паміж сабою не могуць, таму што гэта ў нас атрымліваецца ірландзец. Ці гэты Кот-д'Івуар. А гэты гішпанец. І таму у іх сувязь гэтая... Гэта не пунктир, гэта як яго? Крэскі гэтыя крыці. Таму 1 і 2. Грыфс. А можа быць вось так. Не можа быць, няма. Не, ну... Хер яго ведае, як ён дае зладжанасць гэтую. Чаркі. Калі ты тут з'явіся, нічога не зменіцца, абсалютна нічога. 0. Будзе 0. Так, усё, каляровых няма? Няма. Што мы можам? Дэ Йонг, цэнтральны паўабаронца. На цэнтральны ў мяне не стамляюцца. Так, у мяне стамляецца звычайна вось правы, Нэрэш. Тым не менш, усё роўна ён гульвае добра. За ім я не заўважаў нічога кепскага. А вось цэнтральны абаронца, вось гэты гандаль, ён кепска адгульваў. Добра, давай гэтым складам паспрабуем пагуляць. Казуальны, спаборніцкі. Казуальны, плэй-офф таварыскі. А што за плэй-офф? 1/8 фіналу. Пачынаем. Гэта, я так разумею, тыпу што? Ты глядзіш, що тут данаціры усялякі гуляюць. О, у яго ўсе шэры. Гімарайш, Сака, Кварацкелія, Палмер. Пана збіраў сабе. Прывітанне ўсім, хто У казуальным шаі. на футболе. Добра. Пачатак сустрэчы ўжо зусім хутка, каманды ўжо выходзяць на поле. Сёння вельмі пашанцавала з надвор'ем. Гучыць стартавы свісток. Шыкоўная перадача. І атака ў нас ужо на першых хвілінах. Не, ну не туды. Я зноўку стрэліў, калі што. У верхні кут, але не ў сярэдзіну. Так сабе пас атрымаўся, і што лагічна, адбыўся перахоп. Нам даюць паўтор выніковага наступу. Арбітр дае свісток, і гульня аднаўляецца. Чакаем, як адрэагуюць госці. Пакуль што не жадае аддаваць мяч. Ох, як гэта ж выглядае. Штрафной. Не здолеў кіпер забраць мяч. Правы крайні з мячом. Не, стой, дапамагай. Годны праход. Выдатная праца. І шыкоўна ўсё зрабіў, каб здабыць мяч. Давід Нерес. Ой-ой-ой-ой. Малойчык. Блять, отчапіся ты ад гэтых, ну. Курва тупоголовая. Згортваюць контрнаступ. Гулец у штрафной.
Трэба навешваць. Брамнік выдатна расчытаў эпізод ды завалодаў мячом. Харі Кейн. Боже, ну які ж ён тлусты. Левы цэнтральны паўабаронца працуе з мячом. І пас направа, мяч у абаронцы. Нерес. Прыкмеціў, куды аддаць і аддаў. Ёсць. Яны ўжо адарваліся на 2 мячы. І вось выніковая атака ў паўторы. Усе яе ўдзельнікі заслугоўваюць добрых словаў. Расчыталі эпізод, кемліва дзейнічалі ў фінальнай фазе і ў выніку бачым годны гол. Гаспадары здолелі яшчэ раз адзначыцца і гульня аднавілася з цэнтра поля. Гэта я выпадкова. Нереш. Ён. Блядь, ну не туды. Як яно абірае? Гаспадары маюць 2 мячы перавагі. Першы тайм відавочна за імі. Я не спяшаўся ставіць на гасцях крыж. Ёсць яшчэ час у гэтым тайме, каб выправіць становішча. Які стрэлы, якая гульня. Ну, бля. Узяў найскладанейшы мяч. Мяч ідзе да левага цэнтральнага хаўбэка. Малойчык Брамнік адбіў мяч на кутавы. Так. Дамоў Так. гаспадарам час падрыхтавацца да кутняга, а пакуль паглядзім на выдатную работу Брамніка. Распац вырашылі кутавы разыграць. Можа, з гэтага што і выйдзе. Мяч у левага цэнтральнага хаўбэка. Сука, як яны так трапляюць. Вось чаму, дарэчы, ён зараз скінуў хутка сваю. Ён проста змясціў гэты цэнтр вагі сваёй. Пас у адваротным кірунку. Мяч цяпер пад кантролем суперніка. Ёсць каму аддаць пас. Ох, як ён адбег далёка ад гэтага мяча. Выбор пазіцыі. 2 хвіліны дадае арбітр. Не дайшоў гэты пас да адрасата, і мяч стаў здабычай суперніка. Вы гэта бачылі? Заўважыў партнёра. Як ён пас даў зараз. Жажыня рутер. Перавага гаспадароў. Жуть. О, гэта было жудасць. Чакай, як там наш стан? Нереш, ну вось бачыш, зноўку Нереш амаль што на палову. Стаміўся. Каб ён быў нейкі каляровы, то было б цудоўна, мне падаецца. Ён няблага гуляе, але ж толькі што стамляецца. Побач падыходзячыя варыянты для перадачы. І супернік без мяча упэўнена дзейнічае ў адборы. Адчапіся. Абаронца адпрацаваў у топавай манеры. Гемараенс. Ёсць месца, ёсць варыянты для контрнаступу. О, божухна. Вырашылі гуляць праз цэнтр. Трэба гэтага хлопца мяняць. Ён надта складана кіраваць. Ёсць з кім адыграцца ў пас. Зараджай! Это пиздец. Як яны лупяць у парта у Брамніка. Джеремі Бага. Фантастычны кантроль мяча. Просто лухта. Я ўжо націскаў на удар вельмі даўно. А ён усё бяжыць, бяжыць і бяжыць. Вау.
Майкл Оуэн. Гэта быў паспяховы пенальці. Глядзі паўтор. Та нічого, нема чого глядзець. Давай гуляць. Далей. Працягваецца матч. Татальная перавага гаспадароў. Мяч здабылі, але аддалі. Арбітр показвае, што будзе штрафны. Не было. Я не згодны. Это было чисто адабрана. Рабей! Хе-хе-хе. 4-0. Вельмі добрыя індывідуальныя дзеі падчас патраплення. Ось зараз. У сутнасці, увесь наступ з яго дзеянням... Гэта як ён завецца ў фіфе, чакай. Калі акуратна, дакладна трапляе вось так вот шчоткаю. Усё спрацавала. Чаму часам яны не робяць гэтага? Вось цікава. Працягваецца розніца і ў класе, і ў ліку між камандамі каласальная. Ну что, ты будешь зараз... Праз цэнтр. Піп. А ён і праўда быў па-за гульнёй. Серьезно? Все так кепска? Вось гэты велічэзны Гасцям застаецца хіба што плюнуць на ўсё ды прадэманстраваць хаця б падабенства атакі. Вось гэты пацан, ён вельмі вялікі, ён такі нязручны. Букая Сака. Ёсць каму аддаць. Бага. Пайшоў контрнаступ. Ёсць каму аддаць пас. Біць трэба. Выдатна рэалізуе галявы момант. Я падумаў, ён на мяне выходзіць будзе, ці ён не выходзіў, але ўсё роўна атрымалася, глядзі, як смешна. Шыкоўны мяч ён забіў. Своечасова Бум. адметіў, што брамнік выходзіць наперад. Мог бы і проста прабіць, але вырашыў дзейнічаць напэўна. Нячаста побачыш настолькі велізарную перавагу адной каманды над іншай. Лік разгромны. Джеремі Бага. Можна і ў пас згуляць. Ёсць каму аддаць. І ёсць гол. Лік дагэтуль на іх карысць. Добра. Сказаць, што стварыў гэты гол самастойна. Ніхера сабе каментар. Стварыў гол самастойна. Ловіш сябе на думцы, што сустрэліся каманды з розных планет. Было парушэнне, аднак наступ працягваецца. І цяпер арбітр мае падставу спыніць гульню, бо колькі секунд таму адбылося парушэнне. Ладны пас ён аддаў. Шыкоўная дыяганаль. Не атрымліваецца зафіксаваць мяч. Бага. І адразу ж пас назад. І мяч у яго можна развіваць валоданне. І ў нас 8 хвілін да заканчэння асноўнага часу. І выкрадае мяч у суперніка. Воу, ты куды? Левы цэнтральны паўабаронца працуе з мячом. Можа атрымацца небяспечна, мяч у штрафной. Ну хто так робіць? І аддаў гульні. Між сабой вырашылі згуляць. Рушыць з мячом наперад. І адняў мяч. Часцютка гульня спынялася і 4 хвіліны дадае арбітр. Патрэбна прабіваць. Брамнік дэманструе сваё... 4 хвіліны дадаў. Чаму? Навошта так шмат? Адбор. Выдатна ўсё зроблена. І гэта ўсё прагучаў фінальны свісток. Добра. На сёння гэта найвялікшая перамога.
В сэнсе машына. Не, насамрэч мне вельмі пашанцавала, што брамнік, які застаўся на гэтай лініі, ён не схапіў той мяч. Я ўжо ўсё, я пахаваў яго. Я быў упэўнены, што ён яго зараз забярэ. А потым ён такі хоба падае. Я для сябе так адзначаю, што ўсё ж такі вельмі недакладная тут гэтая сістэма з брамнікамі. Як у старых FIFA, памятаеш? Вось я то ли ці то ў 9-й, ці то ў якой было гэта, што там, ну, брамнікі, яны нічога не лавілі. Ім так цяжка было, вось то штосьці падобнае, вось такое. Так, давай. Падаецца, тут павінна ускладняцца ж, правда? Ускладняцца павінна гэта ўсё. І склады павінны быць лепшы ў супернікаў. О, Мбапе ёсць. Ты бачыш, хто ёсць? І Де Брюйне, і Вальверде, і Маркіньяс. Усе ёсць. Трент нават ёсць. Нішто сабе. Аж мрэць. Гульцы ўжо на полі, і, як падаецца, нас чакае сёння ідэальнае надвор'е. Першы тайм пачаўся. Уся ўвага на поле. Адразу ж зваротны пас. Ой, не туды, ты даеш пас гэта. Матч толькі распачаўся, а ўжо ў наступ пайшлі. Выдатны пас. Вальверде. Де Бройне. О, бля, як круцяць яны. Ну все, пакінулі аднаго, я думаю, вже будзе гол. І глядзім яшчэ раз, як забілі мяч на кутні. Выдатная работа. Выдатная. Тут пытанняў няма. Шаіха спрацавала як мае быць. Падача ў штрафную. Добра. Опа, блядь, не хапае. Вось гэта было нечакана. Ён вельмі добра дзейнічаў у наступе. Лічы, сам гол і стварыў. Але штучны інтэлект. Крыху тупіць. Хлопча. Не туди, не туди, не туди. Арбітр може спинити гульню. Не отбирает его. Кейн. Ох, як залетіло добре. Як у його добре залетіло, тільки погляді. Узорное взаимопоразумение, комбинацийные напрацовки и, як вынік, пригожий гол у чужую браму. Шкода, что это была моя брама. Годный отбор, своечасово усё зрабіў. На тобі отказ. Нам дають повтор винікової атаки. Гості починають з центра поля. Не здоліли спинити суперника на своїй Блять, половині. что ты робишь, скурва ты? Сука, блять, некие яны дурные, на кой халеры яны подлазять? Яны не шукаюць вольной зоны ніякай, просто подлазить под суперника. Але і ён становіўся причиною забавных гісторый. Так, Іван Самарана не змог змириться со стратой любимой девятки и взял себе в клубе 18-й номер. А где тут сувязь, спытаете вы? А я откажу. Поміж одинкой и восьмеркой
Не здолеў кіпер забраць Фух, мяч. дякую. Гаспадары увядуць мяч у гульню ударам ад брамы. І на левага цэнтрдэфа пас. І гэта контратака. Якая ж гэта контратака? Майстэрскі ён згуляў на перахопе. Кевін Де Бройне. Уп. Будзе небяспечна. Воу, не! Ну что ты марудишь? Так усё добра. Я думал, забил. Я уже все, я бачу, я в на сердце. сваёй палове поля. Вядуць мяч па цэнтры. Левы цэнтральны паўабаронца працуе з мячом. Федерика Вальверде. Де Бройне. Кільян Мбаппе. Рушаць наперад праз цэнтр. Ой, дякую Богу. Пас у правы бок, у абаронцы мяч. Плюс 2 хвіліны да асноўнага часу. Вось ён, контрнаступ. І які главны Боже, пас. які зараз поворот був говняний. Тайм завершены. Камандам трэба Я ж не адпачыць. тиснув наверх, я ж тиснув на ускось. Я спужався аж, ну. Як там виглядає Нереш? О! І на благо виглядає. То можна протягувати легко. Вас цікавіць, што будзе ў другім тайме? Мяне таксама. Дык давайце дазнаемся. Суддзя ўсё бачыў і прызначае штрафны. Саябалі. На гэты раз толькі вуснае папярэджанне. Можна сказаць, пашчасціла. Крыўдна, не атрымаўся ў яго пас. Цікава, гэты адбор працуюць, калі націскаеш, ён усё роўна ногі б'е яму. Побач падыходзячыя варыянты для перадачы. Прыкмеціў, куды аддаць і аддаў. І чаму ён праз мою спіну І пас перахоплены. у мяне адабраў гэты мяч? Неблагія дзеі, давайте прызнаем, перахоп атрымаўся. Добра ідзе наперад. Ай. Фланг атакі. І адбор, ладная гульня. Ты, блядь, здзекуешься ці што? Кільян Мбаппе. І ён адбірае мяч у форварда. Мінімальная перавага на баку гаспадароў. Зараз я наўмысна біў на ускосак, але той аддаў прама мяч. Правы цэнтральны хаўбэк валодае мячом. Мяч у голкіпера надзейна гуляе. Трент. Де Бройне. Кільян Ох, ох, Мбаппе. ох, ох. Сфінтаваў і захаваў мяч. Адразу ж некалькі гульцоў прапануюць сябе. Вось тое, што зараз Оуэн так медленно бег да яго. Я не паверу ні за што. Ясная рэч, гэта парушэнне. І месца для яго самае няўдалае. Ой-ой. Ой-ой. І ён зараджае.
Так, хлопцы, давайте. З мячом правый центральный оборонца. Мяч у левого центрального хаўбэка. А вось гэта ўжо цікава. Узорна згуляў абаронца. О, яке ж кончене. Ось ведав же ж. Бег же ж. Мяч пераходзіць направо. Атака наближается до брамы. Берчиче. Бага. Магчыма, мы потым зразумеем, што гэта было. Эх. Шкада. Зусім мало часу засталося. Потягнуў мяч наперад. Так, атака цяпер развіваецца праз цэнтр. І трэба якасна навесіць. Не-не-не-не-не. Як небяспечна магло быць. Дякую Богу. Па-за гульнёй. Я спужаўся. Ну вось. Бліскуча перахапіў перадачу. Супраць такога дрыблінгу супернік нічога не змог зрабіць. Усяго хвіліну дадае арбітр. Выдатныя дзеі, пас перахоплены. Трэба дзейнічаць больш пільна, мяч зусім блізка да брамы. Туди його. Выбітна згуляў! Цяпер перавага складае 2 мячы. Шыкоўна паводзіў сябе ў гэтай гульнявой сітуацыі. Госці зноў пачынаюць з цэнтра поля. Гаспадары маюць перавагу ў 2 мячы. Добры бой. Добре згулялі, мне падаецца. Вядома, ўсё як заўсёды, крыва-коса. Але атрымалася ж пабіцца. Перамога. Забіраем гэтае ўсё. Мы ў паўфіналы. Гэта ж футбіч. Што ты маеш на ўвазе, гэта ж футбіч? Што заўсёды так добра атрымліваецца? Не халеры. Вось я вельмі моцна адчуваю, што кепска кантролюю мяч. Я дасюль не разумею, як працуе адбор, таму што толькі пакаленне хлупендзю. Непрадказальна. Каманды выходзяць на поле. Сёння, дарэчы, з надвор'ем Часам камбінацыя ўдаецца з гэтымі тыпу цікі-такі. І спакойна ў нас распачынаецца гульня. Вось, але ж не. Ось, зноўку дзіўна вось паводзіў Оуэн, не бег на мяч. А на што ён разлічваў? Яго перахапілі. Можа, з гэтага што і выйдзе. Бруно Фернандеш. Ну чаму ты да яго ліпнеш са спіны менавіта? Праз цэнтр гуляюць. Дзеянні топ-узроўню. Паспяховы адбор. Цікава, што зараз я не ціснуў на мяч ісці. Яго ніхто не сустракае. Адбор. Рядом усё зроблена. Такі. Гульцы атакі з мячом. Нікола Барела. Ну, блядь, Чаму б не адчапіся гуляць ты у ад пас? ягонай спіны, я цябе прашу. Ну як такое не заўважыць? Вядома ж, суддзя зафіксаваў парушэнне. Штрафны разыгралі футболісты. Пас.
Бравник, усё шикоўна робіць, мяч заходзіць на кутавы. Ледзь не усраліся. Подача з кута поля. Бага. Може атрымацца небяспечна. О, треба было пускать уже. А я все бег. Я подумал, что я могу достать. Суддзя Ну, ўсё бачыў і прызначае штраф. Саябали. Жоўтай карткі не будзе, суддзя абмяжоўваецца вусным папярэджаннем. І вяртае мяч. Ось як гэта робіцца. Бачылі, ён за моба зачапіўся і скінуў сваю хуткасць, не прайшоў на мяч гэты. Барела. Ідзе наперад. Не дайшоў гэты пас да адрасата, і мяч стаў здабычай А адрасат суперніка. не быў той, дарэчы. Можна абвастраць. Годна ён рушыць наперад. Не, ну гэта пиздец. Гэта быў пиздец зараз, глядзі. Я бягу на перахоп, а мяне адціскает моб. Бачыш? Чмурэць. Просто. Гості виходять у лідери. 1-0. Давід Нерес. Добре аддав мяч. А ты думаў, да ўвогуле просто ну піпец нейкі. Аднак гэта становішча па-за гульнёй. Нават футбольныя зоркі даюць маху, прычым часам Хулі так, ты што стаў, трапляюць у ёлуп? гісторыю футбола. Галоўнае памятаць, калі няшчасціць у адным матчы, у іншым пашчасціць абавязкова. Ну, як тут не ўзгадаць Марціна Палерма, таленавітага аргенцінскага форварда, які ў 99-м падчас аднаго матча не рэалізаваў ажно 3 пенальці. Сапраўдны прыклад настойлівасці і ўпэўненасці ў сябе. Нават пасля другога незабітага пенальці ён у 3-й раз пайшоў да кропкі. Даю. У сетцы зноўку нічыя. Моя маленькая зорачка. Майстэрства прадэманстраваў футбаліст. І ў нас зноў нічыйны лік 1-1. І мяч мяняе валадара. І ён наступае не ў адзіноце, ёсць каму аддаць пас. Годна. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Гулец пераходзіць на правы фланг атакі. 2 хвіліны дадатковага часу ад рэферы. Блять, як же ж ты доўга гэтае робіш? Ну куды? Гэта ж па-за гульнёй. З гэтага ракурсу ясна відаць. Па-за гульнёй. Меў рацыю суддзя на лініі. Фернандеш. Блять, я не туды бягу, гэй. Тым першы тайм скончаны, перапынак. Гэта што зараз было? Мабыць, нейкі пінг ці што? Неблагі футбол. Бо я стік свой трымаў наверх, а гулец бег даволі працягла ўніз. Я спадзяюся, пінг. А не гульня просто так падгульвае суперніку. Так, што мы тут? Да, жывыя, здаровыя. Давай, пабеглі далей. Як казаў Шерлок Холмс, у гульню, місіс Хадсон. Нас чакае другі тайм. Правы цэнтральны паўабаронца з мячом. Трэба дзейнічаць больш Ёсць. Зусім блізка да З калядамі я ўсё праспаў да дну. Не можа быць. Я бачыў, ты ўчора гуляў у МК. Дзякуй табе вялікай, але адзіны я ўжо святкаваў. Я не глядзеў. Але на фоне неяк там ішло. Усё слова, ўсё праспаў.
Выніковай атакі. Ну, ты сам разумеешь, кого тут важно Гэта добры ставить. жарт, Потапыч, Идеальная мне гуляка, падабаецца. идеальный гол. Інакш не сказать. У гаспадароў атрымалася Так, я не хочу за атака. за цябе Зараз бегаць. яны наперадзе. І штрафная. І забірае мяч. Берчыче. І пас у адваротны бок. Шыкоўная перадача. Мяч у штрафной можна. О, бога. Не, ты бьешь. Бить поворотом больше не будешь. Блять, куда ты бежишь? Нерес. Удар! Федерик. Вы гэта бачили? Нікола Вы Барела. гэта бачили? Сёння ён самы актыўны на велізарны аб'ём працы выконвае. У яго атрымліваецца гульня з буйным расходам энергіі, шмат рухаў, актыўнасці. Цікава, наколькі Ой, такога тэмпу не-не-не-не-не-не. хопіць. Это не тое. Не атрымаўся ў яго пас. Вось гэта годная праца ў адборы. Не, ну там было видно, что по ногах. Як такая махина здоровенная не зламала ему ногу, я не ведаю. Левый центральный хаўбэк валодае мячом. Бум! Так, потелефонуйте мне, потелефонуйте обовязково. І нам паўтараюць гол. Ён вельмі добра дзейнічаў у гэтым наступе. Лічы, сам гол і стварыў. Яшчэ адзін мяч гаспадары здолелі правесці і павялічылі перавагу. Калі пайшла перадача, узнікла б небяспека, аднак абаронца зладзіў з сітуацыяй. Як это ты пропустил? Ты что? Бруно Фернандеш. Ён выглядае стомленым. О, подкат! Где подкат? Я подкат робил. І вось супернік без мяча. Жеремі Бага. Вось тут можна нешта выдумаць. Правы цэнтральны хаўбэк з мячом. Добрый праход. Да ёб твою мать, не тое ты не тое робишь. Это все не тое. Правага цэнтральнага хаўбэка. А не хоча гульня даваць мне подкат рабіць. Ты паглядзі на гэтую паскуду. Левы цэнтральны хаўбэк з мячом. Хлопцы, адчыняцца будзеце ці не? Барела. Здабыў мяч у адборы. Цудоўна. Бачылі рэакцыю Шмейхеля? Пробіў-то моцна, аднак мяч пайшоў далёка ад брамы. Берчыче. Развивается контратака. Да не туды. Вальверде. Ёсць каму аддаць пас. Паза гульняй. Глядзім яшчэ раз. Ага, футболіст Бэм. сапраўды быў у офсайдзе. Просто професійна. Мяч на правым фланзе. О, это что такое? Я туда не слал. Выдатны дыяганальны пас. Годна. І яны маюць перавагу ў 3 мячы. Мы не напали, але мы можем. І нам паўтараюць штрафны стрэл. Выдатная праца з мячом. Прыўкрасна ён дзейнічаў у гэтым наступе. Пытанняў няма. Працягваецца матч. Тотальная перавага гаспадароў.
Пакуль што не жадае аддаваць мяч. Пас, я кажу, І пас! ўсё! Дадатковы час. Збег. Арбітр дае фінальны свісток. Гандель. Гаспадары Юрий правядуць Б. матч на высокім узроўні. Віншуем іх з перамогай. А у яго Алісон Бекер був на Будзем воротах, на брамі. развітвацца. Час Ну, шаїху ми не гінаємо, просто не гінаємо шаїху, бить того не може. Мені подається, зараз ми відлетім. Вже трошечки зосталося ось-ось. Ну ладно, ми потім заберемо, що там нам упало. Не ту кнопку натисну. Буенос, буенос. Ламін Ямаль, Барілла, Макалістер, Канате, Бернардо Сілва. І ще Міка. Міка хіба що його на ім'я, так? Сённяшнім Вільямс. вечарам сумаваць не будзем, бо сёння ж футбол. UFL кліча. Вітаем усіх, хто ўключыў нашу трансляцыю. Пачынаецца гульня. Мяч пакідае цэнтр поля. Сам вырушыў наперад. Біць трэба! Неверагодна, мяч ужо ў сетцы. Атрымалася правесці хуткі гол. Добры пачатак для гаспадароў. Усё толькі пачынаецца. Ну що собі? Бернардо Сілва. Працягвае рушыць наперад. Мяч у цэнтральнай зоне. Ти заєншив. Руху пачынаецца. Воу! І трэба Що відбулося? Выбітне валодання м'ячом ужо Блядь, пиздец нейкі. Трэба выканаць кутавы. Усе ўжо ў штрафной, можна падаваць. Навес з кутавога. Надзейна гуляе, выносіць мяч. Мяч на правым фланзе. Яго ніхто не сустракае. Трэба прабіць. Адбірае мяч. Забей, бля! Ну що гэта было такое? О, приехали. Не туды, алло. Ёсць каму аддаць мяч. Джеремі Бага. Мяч ідзе да правага цэнтральнага хаўбэка. Правы абаронца з мячом. І мяч у правага паўабаронца. Кіпер годна ўключыўся ў гульню. Пацягнуў удар. Не вельмі ў яго атрымліваецца. І супернік губляе мяч. Удар! Ну бля, ну што гэта за удар такі? Зусім не спяшаюцца вырушваць наперад. Арбітр фіксуе парушэнне правіл. А ішоў пекла. Вырушвае наперад. Ах, перахоп. По ногах нормально. Если на месяц не разумею, як тут. Цяпер у яго чырвоная? прыемнасці. Гэта жоўтая. І яна робіцца для яго другой. А Аўтаадбор яго працуе. каманда застаецца ў меншасці. Ну, аўтаадбор вельмі кепска працуе. Тут трэба ўсё ж таки націскаць кнопку адбору. Ну што, мы у 10. Часам у футболе
бывае, калі ўсяго адзін удар б'е рэкорды. І ты думаеш, дык як такое наогул магчыма? А нешта падобнае і здарылася ў 2013 годзе ў Англіі, калі брамнік забіў гол ужо на 13-й секундзе матча. На той час гэта быў не толькі найхутчэйшы гол сезона, але і гол забіты з максімальнай дыстанцыі. Вось табе і ўсяго адзін удар, Арташес. Нерес. На фланзе мяч і можна рушыць далей. Да ёпрасты. Аднак абаронца сканцэнтраваны на ўсе 100. Бага. Адразу ж некалькі гульцоў прапануюць сябе. Забівай! Ёсць! І атрымалася! Яны маюць 2 мячы перавагі. І нам яшчэ раз паўтараюць гол. На супрацьходзе. Хаба! Усраўся. Не падняўся. Гаспадары павялічылі сваю перавагу до 2 мячоў. Гульня аднаўляецца. Ён адменна захоўвае валоданне. Скончыўся першы тайм. Першы тайм, а мы ў 10. Як я так прэсінгую? Я не прэсінгую. Я не прэсінгую. Пататыч. І тут жа ж ёсць, калі ты кажаш пра тактыку прэсінгу. Тут не, я не прэсінгую. Мне ж нават бачна гэта па тым, як гульцы дапамагаюць ці не. Я ўсё хачу знайсці магчымасць, каб уже не один раз скаржуся на тое, што бяжыш за гульцом варожай каманды. Вось, і гэтае за гульцом бяжыш, і табе на дапамогу ніхто не бяжыць насустрач, што бок ты бачыш, што ён адпускае сабе мяч далёка, і там ёсць кнопка, я ведаю, што там ёсць кнопку падклікаць да сябе на дапамогу паплечніка. Вось я хачу знайсці гэта, але ты ж бачыш шмат разоў, што мае проста яны наўкола бадзяюцца, як бадзягі нейкія. Гульня аднаўляецца. Та заябалі проста. Як мяне супернікі штурхаюць. Што вы робіце? Мячом авалодвае левы цэнтр дэф. Авалодвае. Блядь. Левы паўабаронца ў справе. Контратака пайшла. Ой, не. Вось гэта другі хлопец сярод нападнікаў. Для другога тайма колоссальная перавага. Не магу поверыць. Ён проста такі марудны. Не, ну Кін, вядома, таксама не вельмі хуткі. Пас на цэнтральнага атакуючага. А ёб твою мать. Міма, мяч валіцца з нагі і ляціць над бэлькай. На шляху мяча былі некалькі абаронцаў, але ён усё адно прабіг. Заўважылі, як Шмехель спінаю стаіць да гэтых супернікаў? Вось гэта шаіха, вось гэта яна працуе. Левы цэнтр дэф валодае мячом. Вось ён шанец. Даю. Але Шмейхель, ну. І нам паўтараюць гол. Гол. І ў класе, і ў ліку між камандамі каласальная. І ён вяртае мяч. Усё, пацякла супернічая каманда. Просто ўсё.
у каналізацыю. Нават калі ўжо так забіваецца, то прабачце, гэта ўсё. Вы і самі ўсё бачыце. Лік цалкам адлюстроўвае ход падзей. Адыграць такую Куды ты бяжыш? ўжо не ўдасца. І супернік без мяча упэўнена дзейнічае ў адборы. Удар! Вы бачылі? Не дазваляе забіць. Я б лепш зрабіў, чым гэты нападнік. А можна паглядзець зараз на той, у якім ён стане. Можа, ён стомлены ў гаўно, я яго тут... Лаўтаро Мартинес. Дзякуй. Не. Давай, чыркі. Паўтор канчаткова запэўнівае, што гэта афсайд. А, у іх афсайд быў, добра. Гэта выдатна. Мяч на правым фланзе. Правы цэнтральны паўабаронца ў справе. Чыркі! Зараджай! Ёсць! Ёсць гол! Вось яна замена. Вось яно працуе як. І яшчэ раз можна паглядзець гол. Вельмі добра ён паказаў. Пу. Трэба працаваць. Адзінае, што гаўно стрэл, я ўсё ж такі сцэліў бліжэй да штангі для слупка. Разгромны лік на табло. Абедзве каманды яшчэ доўга будуць памятаць гэта. Добра аддаў мяч. Ну ўсё, адказаў 6-1. Добрая атака ў іх атрымалася. Это правда. Пас у правы бок, у абаронцы мяч. Як файна ён дзейнічае. Хабана. Здолеў адвесці пагрозу. 9 хвілін застаецца. І годна гуляе, здабывае мяч. Оу! Мартинес. Оу! Ёсць Ну не сумленна каманда. так. Выбіваецца мяч. Побач падыходзячыя варыянты для перадачы. І падавай! Давид Нерес. О, улюбёнец пататы. У наступе. Нішто сабе. Вы бачылі гэта, як ён учапіўся за мяч? Грамотная работа брамніка. Малайчынка. Пу, Выратаваў сваю каманду. малайчынка. Не засталося часу ў сустрэчы. Усё? Не, яшчэ 2 хвіліны, што яны кажуць. Шыкоўная атмасфера. Дзякуй тым, хто яе ствараў. Голкіпер на месцы. І яшчэ 4 хвіліны гульні. Арбітр І гэта фіксуе мы гуляль? парушэнне правіл. Што? Дадатковага Дзе, пакарання пакажы. не было. Нават без жоўтай карткі абышлося. Так Не, ну гуляць я ж у мяч нельга. згуляў. І па мячы, а не па нагах. Курва, каб цябе панос прабраў сёння. Міка Уільямс там сышоў, так? Рафінья ў яго складзе яшчэ. Вось гэта магло быць небяспечна, аднак пас атрымаўся. Ой, які ты крывы, Оуэн. Ён агрэсіўна адбірае мяч. Не, ну тут могло быць па нагах. Вядома ж, Всё, суддзя всё, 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 всё. парушэнне. Галоўнае упільнаваць мяч і не падвесці сваіх. Дыстанцыя ж забойная. І супернік без мяча. Файныя дзеянні. Усё. Усё, другі тайм скончаны, а разам з ім і матч. Гаспадары сёння малой. Ну што, мы дайшлі да фіналу, гуляючы супраць шэйхі. Давай, аддавай мне ўсё, што ты маеш. Забраць усё. О, гэта быў фінал.
Хлопцы, гэта быў фінал, мы перамаглі ў фінале. О, я знаю гэтую песню. А ведаеце, скуль я яе знаю? Гэта рабіў Кіфнес, ёсць такі ютубер, ён выкладае свае песні, і ён рабіў ремікс на яе, як хор нейкі пеў. Раю паглядзець, калі раптам не ведаеце. Луга-луга кэт, гэта ягоны хіт. 1/8, гэтак далей. Давай наборы глядзець у сховішча, што мне там падаруюць. Яшчэ пару шэрых картак мне не трэба. Акпа. Колькі лайна. Давай, што там па абанеменце у нас? Ой, у нас 75 пунктаў з'явілася, скуль не ведаю, але з'явілася. Але гэта іншыя пункты, гэта нейкія СП. А там было ЛП. Мяркую, што СП ўсё ж такі гэта будзе бескаштоўнае. Што вы ад мяне хочаце? Давай, забіце указаную колькасць галоў у другі тайме аднаго матчу. 2 галы за другі тайм забіць трэба. Згуляць один матч. Забіць галавой у адным матчу. Ой, бля, гэта складана. 2 галы ад галавою. То бок гэта трэба навесы рабіць сабе. Я не умею. Так. Вы заўважылі, што ў нас форма ёсць? Мой клуб. Сюды давай. Стыль. Ага. Комплект формы. Калі ласачка, мне вось гэты. Як ён выглядае жудасна. Як ён выглядае жудасна. Толькі паглядзі на гэта. Так, сюды. Другі комплект формы, добра. Хай будзе такім. Трэці комплект. Насраць увогуле, які гэта будзе. Так, бутсы ёсць. Пальчаткі ёсць. Мяч ёсць у нас. Ну, мне падаецца, лепш за белы нічога на поле не бачна, правда? Гэта вось, можа, калі зіма нейкая, то можа выкарыстоўваць. Цеплях. Курва. Каманда клоунаў. Ну-ка, як гэта гушыць ганебна нават. Одна чырвоная картка. Так, казуальныя матчы. Давайте, подказвайце, што мы можам яшчэ пагуляць. Пазасеткавы рэжым, кааператыўны рэжым. Гэта гномы Санты. Я ведаю, што гэта гномы Санты. Эльфы, так званыя, але ж... Курва. Клоуны. Так. Нельга пачаць рэйтынгавы матч за праблем у асноўным складзе. То бок мне трэба той, хто атрымаў чырвоную картку. Ён пазбаўляецца магчымасці ў мяне прысутнічаць у наступным матчы, так? Як усё гэта складана. Шоудаун недаступны. Пакажыся. Мунис. Сядай. Цэнтральны паабаронца. Як нападнік, Чаркі, малайчынка, правда? Ён добра згуляў. Шабуслай. 13, а было 14, падаецца, так? Ну так, у яго няма сувязі прамой з гэтым. На складзе нічога не змянілася, нікога не было. Так, а як папрадаваць, слухайце, гэтых хлопцаў? Нейка абмяняць картку. Так, давай паспрабуем прадаць. Во, цэнтральны паўабаронца. Абраць. Меняў няма, нічога няма. Скасаваць.
Назад выбраць меню гульца, сартаваць па нечым, падрабязней, паказваць падказкі. Карацей, тут нічога з гэтым не зрабіць. У фіфе, наколькі я памятаю, каб яны не сядзелі ў складзе тваім, можна было абмянаць на нейкія там пакі. А тут хіба што фотка Яноў цікавая, правда? Ён чымсьці нагадвае мне гэтага Голума. Меню гульца і можна прадаць. Меню гульца можна прадаць. Давай сюды вось гэта вось. Якога X. Прадаць гульца. Вось так. І ўсё. Дзякуй вялікі, дзякуй. Давай гэтых хлопцаў. Эй. Ахмун. А чаму нельга? О, запрацавала. Цікава. Торнтон. Не Тортон. Не. Вось так. Карацей, гэта квіксел, типу. Правильно я разумею? Так, тут по 70 усе, вось гэта яшчэ. Карасёк. Выбачай, хлопцы. Хлопча, ты нібы падобна на нашых, бліжэй да нас, але ж. Пойдзеш, майні, вадкавяк, брамнік. Не, мне тут дакладна такі брамнік не патрэбны. У мяне ёсць ужо Шипстон. Што я пастаянна выкарыстоўваю вызначыць яго? Алькарас мы выкарыстоўвалі, гулялі доўга, мы памятаем. Так, усё, 70 засталіся найменейшы, не? Вось гэта яшчэ паўабаронца. 1,5 мільёна. 1,5 мільёна? Сур'ёзна? Так, там было 69, правда? Не тое. 1 700 000, ну так. Цікава, колькі такім выпадку будзе каштаваць вось гэты за 80. 6890. Малех. Так, чекай, вось у нас чырвона картка сядзіць тут. ЦП, давай мы тебе обменяем на кагосьці. Аво, Де Йонг, Алькарас. Хіба што лепшага за Де Йонга у нас няма, правда? Эльснік нейкі. Так, давай. На один матч. Все равно ён тут не спатрэбіцца нам. Так, 13, астатнія 12. Не, Шабасла, вяртайся. Шабушлай. Усё. Плэй-оффы мы гулялі, таварыскія не цікава, сквад-ліга. Гэта гуляйце штодзень супраць штучнага інтэлекту ў зручным для вас тэмпе. Ну, гэта мы ўжо пагулялі сёння. Ого, глядзі, а калі так памяняць, то што здарыцца? А, нічога не зменіцца. І мы і не пагуляем больш, правда? Так, ужо недаступная гэта. Рэйтынг зразумела, крама зразумела. У нас застаецца толькі па сутнасці спаборніцкі матч. Давай згуляем хоць раз. Зараз па пысе, мне падаецца, атрымаем як мае быць. Потым юшку будзем збіраць у рукі. У цябе так і не запускаецца, шкада. Вельмі шкада. Давай.
Оу. Ти глядzi, який склад у його цікавий. Рая на брамі стоїть. Габріель, Маркіньяс, Трент, Ямаль, Райс, Чалханаглу. Гакпо. Пана збирав собі, слухайте. Сезон у обидвух команд складаецца няблага, аднак Мабыць, заўзятарам, уклаўся. напэўна, хочацца большага. І ў гэтым матчы кожны можа зрабіць рывок у новы дывізіён. Голкипер у цэнтры ўвагі. І што гэта такое? Ён нібы не І спакойна супраціўляецца. у нас распачынаецца гульня. Ёсць годныя варыянты для перадачы. Цікава. Зараз спыніўся, не? Трэба запомніць гэтую камбінацыю. І Што я зараз зрабіў? мяч у абаронцы. Гулец у штрафной. Датискай. Эй, ну... І мяч у яго. Берчыче. Берчыча. Ёсць падтрымка. Блядь, што гэта адбываецца? І зафіксаваў. Усратая нейкая. Ён жа ж нават... Це цікаво. Чакай. Файна ідзе з мячом. Можа, з гэтага што і выйдзе. Блядь, людзі! Стаять, глядзяць, придурочные. Каши не пою, а не тое слово, мне падаецца, ён усраўся. Добра ў яго атрымалася адзначыцца. Так, абраў аптымальныя рашэнні. Да. І момант сабе на карысць. Мяч у гульні, госці наперадзе 1-0. Нерес. Ён наступае не ў адзіноце. Ёсць каму аддаць пас. Та нічога, ми зараз допомогою нашага. Выдатная праца. Зноў Там яшчэ брамнік адна адхилюўся сам. Кусок дзібала. І яшчэ адзін паўтарыў нікога. Жудасць. Так, не. Оуэн, не отбегай. І шыкоўна ўсё зрабіў, каб здабыць мяч. Годна ў яго атрымліваецца ісці наперад. Да. З гэтага ракурсу ясна відаць. Па-за Так, гульнёй так, меў відаць рацыю было ўсё. суддзя на лініі. Можна і ў пас згуляць. Ёсць каму аддаць. Ёсць, вядома. І з ударам. Не. Ты поглядзі на гэта. І можна тут нешта прыдумаць. Так гуляць нельга. Суддзя Ці нахуй, гульня! На думку суддзі, у гэтым выпадку дастаткова вуснага У папярэджання. мяне адчуванне, што гэта... Яму відаць лепей. Што гэты хлопец, Дзеянні топ узроўню. ён спецыяльна гэта робіць, каб я чырвоных картак нахапаўся. Перадача напрошваецца. Рабей! Мяч Блять, знаходзіцца я не яго разумею вось гэтага хлопца, ён ужо другі раз б'е абы што. прыкмеціў, куды аддаць і аддаў. 10 хвілін до канца першага тайма. Просто адбор мяча тут лепшы ў гэтай гульні. Выдатнае рашэнне. Далей можна і нешта цікавае выдумаць. Варыянты для паса ёсць. Арбітр фіксуе. Хвалюецца становішча першы па-за гульнёй. матч. Не першы, што ты кажаш. А, мабыць, проста ў рэйтынгу першы, можа быць. Ну што за лухта? Адбор. Выдатна ўсё зроблена. Ідзе наперад. І праз цэнтр.
Трэба дзейнічаць больш пільна, мяч зусім блізка да сеткі. Не, удары тут такие себе. Не так ужо багата вопыту ў каманды. Гэта іх першы сезон. Годны склад, добры трэнер, ужо няблага для пачатку. Будзем уважліва сачыць за гэтай камандай. Першы тайм скончаны, хутка аднавім гульню. Каманды абмяняліся галамі 1-1. Гаўно. Так, адкуль гэтая вось мыш вылетела ў мяне на экран? Так, мы так больш на нядзелю нікога не знайшлі, мабыць. Дае пачатак другому тайму. Пачынаем. Можа быць, слухай, так. Нібы такое адчуванне ёсць. Супернік ужо без мяча. Ой, ну просто. Перахапіў небяспечны пас. Падкат не ўдаўся, мяч застаўся ў суперніка. Добра прасоўваецца наперад. Мяч блізка да брамы, гэта шанец забіць. А чаму ён чакаў? Чаго ён чакаў? Глядзі, вось упіраецца ў спіну, яму і ўсё, нічога больш не робіць. Бачыце? Магчыма, мы потым зразумеем, што гэта было. Пас прайшоў. Дзіўны супернік, калі шчыра. І нам паўтараюць гол. Я нібы ўпершыню гульню запусціў сабе. Гаспадары ў лідарах. Вось у гэтага хлопца, Рютера, надо больш заціскаць удар, бо ён занадта слаба б'е. Зараз зноўку, як дзяўчынка ударыў. Здолеў на сваім шаху перайграць усіх апанентаў, прарваўся ў штрафную і прабіў. Гэта немагчыма пераацаніць, калі ў тваім складзе ёсць гулец, што сам можа ствараць ды рэалізоўваць такія моманты. Доминик Собослай. Мяч у штрафной, можна абвастраць. Паляцеў. І яны яшчэ далей адрываюцца ад суперніка. Матч складваецца на карысць гаспадароў. Яны вядуць з перавагай у 3 мячы. Адваёўвае мяч у суперніка. Малойчык. Та не тое слова. Бага. Узяў ініцыятыву на сябе. Атрымаўся удар. Пауло Дібала. Ёсць на каго падаць. Проста і надзейна гуляе, выносіць мяч. Оу! І пас перахоплены. Просто прабег поўз. Атрымліваецца годная атака. Гол і перавага павялічваецца. Нам даюць паўтор выніковай атакі. Гатова. Куды ты пабег? А ну на поле вяртайся. І ў класе, і ў ліку між камандамі каласальная. Далей атака пойдзе праз правы фланг. Небяспечны пас быў, аднак аванса Ту-ту-ту-ту-ту. на ўсе Ту-ту-ту. 100. Добра згуляў, спыніў суперніка. Высокі прэсінг з боку гасцей, супраць такога гуляць цяжкавата. Бяжы, курва! Пас не атрымліваецца, шкада. Пры перахопе ўсё правільна зрабілі. Побач падыходзячыя варыянты для перадачы. Чеши. Пусти мяне! Яго ніхто не сустракае. Мяне зараз свой стрымлю. 9 хвілін застаецца. Здаецца, І што гэта, пенальці? Ну, заебісь просто. Лепшы адбор у гульні. Жоўтая картка. Ну. Справядлівы
вырак суддзі. Шикоўныя адборы. Цікава, як ён будзе біць? На сілу, на дакладнасць ці на дурніцу? Хаця якая розніца, калі ты ўпэўнены, што зможаш забіць? Отбивая Брамник мяч! Сука, блядь! Не, ну гэта пиздец, ну які пас, калі я выбіваў? Могуць быць вельмі непрыемнымі. Придурки. Ідэальны момант, каб забіць. Дастаткова зрабіць усё так, як рабілі на трэніроўках. Мяч у сетцы, розніца стала крышку меншай. Гаў на І кусок. перагледзім, як атрымаўся гол з пенальці. І матч працягваецца з цэнтра поля. Госці здолелі скараціць розніцу на мяч. Атака праз Ты, поле блядь, ще атрымаецца што-нибудь зрабіць пераходны падобнае? пас. Рэфері зрабіў усё прыгожа, будзе адкладзены фол. Заўважце, кожны гэты крананне мяча з адборам гэта фол, кожнае, без выключэнняў. Патрэбны навес. Не рызыкуе, наўпрост выносіць мяч. Ух, які стрэл! Спадзяюся, Да. што нікога не забіў гэтым стрэлам, бо дакладнасць была далёкай ад ідэалу. Дзібіла, дзібала. Гаспадары перамагаюць, зусім мала часу застанецца да свістка рэфері. Мяркую, яны атрымліваюць заслужаную перамогу. І Ты што, бля, дурань? заўзятараў. Фантастычная падтрымка. А вось гэта можа быць небяспечна. Падтрымка побач, можна аддаць пас. І з ударом. На табе. Вельмі добра ўсё У шатню, зрабіў. каб ты, курва, падавіўся. Выбітнае індывідуальнае майстэрства прадэманстраваў футбаліст. Здолеў на сваім шляху перайграць усіх апанентаў, прарваўся ў штрафную і прабіў. Гэта немагчыма пераацаніць. Та ўсё, збірай рэчы, ідзі ў аўтобус свой. Што сам можа ствараць ды рэалізоўваць такія моманты. Усё, час нашай гульні вычарпаны. Гаспадары ў добрым гуморы. Двойчы дзібала забіў. А, ну так. Там же былі пенальці, не? Адзін пенальці, а першы я не памятаю. Перамога. Забіраем свае ўзнагароды. Так. І гэтае забіраем, і гэтае забіраем. А гэта у нас задачы, яны абнаўляюцца? Ну, слухайце, яшчэ 6 матчаў неблага было б выйграць, правда ж, перамагчы? Вось. І перамагчы ў 10. Шкада, што ўжо час, насамрэч. Жетоны шоу-даун. Мы ў срэбра перайшлі. Ты паглядзі за адзін стрым, сколькі можна зрабіць. Наборы. Сховішча, давай. Усё трэба. Нам усё трэба. Альмус Мусраці. Добра. Спачуваю за такое прозвішча. Глаус. О, гэтых можна прадаць. Так. Забраць наборы, працягнуць, вядома. Добра. Пайшлі далей, рэйтынгавыя, згуляем яшчэ адзін. Тут залатыя, Мбаппе, Вірджил Ван Дайк, Палмер, Джалён. Давай, я толькі не заўважыў. Не заўважыў гэтым, скуль ён. Но ад гэтага мы адляцім хутчэй за ўсё. З іншага боку, праўда, глядзіў, яго толькі Віні Джуніор нейкі там за незвычайны Берарді. Де Брюйне, Саліба. Ну, рацей будзе бачна. Супраць такой сістэмы 4-4-2 яно лепш гуляецца. Мне не спадабалася, што быў чырвоны канект да яго. Чуваць першы свісток суддзі ў сустрэчы. Арбітр дае старт двубою.
Трэба навешваць! Удар! Левый центр Дэв з мячом. Мяч у правага абаронцы. І контрнаступ. Ёсць падтрымка. Воу-воу-воу, ну штосьці там Оуэн, ну зусім ніяк. Блядь, ты куди біжиш, а? Оуэн зусім не хацеў падтрымліваць. О, Годна вывеў мяч. не пабачыў я, што гэта быў выбіццё. Навесіць можна. Трэба выканаць кутавы. Гаспадары сабраліся ў чужой штрафной і чакаюць падачы. Ну, цяпер за малым справа. Бум. І ёсць удар! Правы центр Дэв з мячом. Ну не, ну хлопцы. Атрымліваецца годная атака. І вось зараз можна было б навесіць. Ой, цяжкавата. Кільян Мбапе. Патрэбны навес. І гэта першы гол у сённяшняй сустрэчы. Вось зараз вельмі хірова было тое, што пераключылася ажно на дальняга ад Шаліка Файна ён згуляў галавой. абаронцу. Бо там было іх два, адзін быў бліжэй. Сустрэчу трэба адыгрывацца. Просто пиздец натуральный. Зараз атака пойдзе па левым фланзе. Мяч ідзе да правага цэнтральнага хаўбэка. Давід Нерес. І як добра ён гуляе! Выдатная дыяганаль! Гулец у штрафной. І мяч у сетцы. Выбітна згуляў! Цяпер перавага складае 2 мячы! Госці саступаюць з розніцай у 2 мячы. Сур'ёзны дэфіцыт, які будзе складана ліквідаваць. Пацягнуў мяч наперад. І удар. Ой-ой-ой-ой. За межы поля кутавы. Ну скажы, добра ж згуляў брамнік, а цяпер госці рыхтуюцца да кутняга. Вырашыў не падаваць кутавога. І мяч пакідае поле, трэба праз аут вяртаць яго ў гульню. Госці ўвядуць мяч за бакавой. І штрафная! Капец, глядзіце на хуткасць гульцоў, якая розніца ў рэйтынгу. Я яго просто дагнаць не магу. Праявіў ініцыятыву. А праход неблагі, глядзіш, што... А Шаіха? Шаіхі насраць, яна хуткасць падрубае тую, якую трэба. І губляюць мяч побач са сваёй брамай. То бок, калі я пераключыўся толькі на гэтага. Хто тут гаспадар? Губляецца мяч. Так, ёсць удар! Бага! І які прывабны пас атрымаўся! Ну вось, тебе адказ. А прыемна з такім складаным супернікам забіць яму, правда, не? Можна сказаць, што стварыў гэты гол самастойна. Гульня працягваецца з цэнтра, гаспадары здолелі вырвацца наперад. Адбірае ён мяч, добры падкат. Ну. Рашэнняў адабраў мяч. І вось ён шанец адзначыцца, кутавы. Яшчэ раз глядзім момант. Добра згуляў брамнік. Адбіў мяч
мяч на кутні. Ён вырашыў не рабіць навіс. Єбать тупий, як куди ж ти пас віддав? Дадаў арбітр да асноўнага часу. Я не был в подкате навод медленно гэта робіць. Вы бачыце гэта? Выносіць мяч. Скончыўся першы тайм, гульцы зыходзяць з поля. О, я і читав, що спецы кажуть, що і пресінг імба. А там не пресінг, там хуткасць была. Разумееш, то бок гулец пад маім кіраўніцтвам значна павольней бег, нягледзячы на тое, што спрынт быў уключаны. Вось, і значна павольней бег, чым пад кіраўніцтвам Шаі. То бок, калі на яго Шаіха пераключылася, ён проста панёсся. Дзед Барадзед кажа нам, трэба суды, будуць суды. Чакаем з нецярпеннем. Выдатны пас аддаў. Аей-ваей, ну бо гэта было занадта павольна і занадта відавочна. Сука, ты паглядзі на гэта. Удар патрэбны. Не, ну бля. Розніца цяпер складае 2 мячы. Складана будзе адыграць. Ну Чарльз здзекуецца, напэўна. Няпросты матч для гасцей. Яны саступаюць 1-3. Яны настолькі павольныя ў параўнанні з гэтымі. Куды? Придурочны. І спыніўся, вы бачылі? Аддаў мяч і спыніўся. Бага. Берчыче. Чмурець просто. І не туди ти даєш, калі што. З перадачамі ў іх усё файна, аднак які ў гэтых перадачах сэнс? Падтрымка побач, можна аддаць пас. Мяч ужо ў штрафной. Ну не, ну блядь. Заябаў, придурочны нейкі. Між сабой вырашылі згуляць. Мяч у правага цэнтральнага паўабаронцы. Рэфері дае працягнуць наступ. Скончыўся момант і можна спыніць гульню. Давай, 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 давай. Пас на правы фланг. Правы цэнтральны хаўбэк з мячом. О-о-о. Без апекі побач. Пас на правага абаронцу. Нерес. Сука. Няўдала згулялі. І пабралі. Апярэчана. Аднак мяч у гульні. Сука, яким нам трэба быць дэбілам, каб павярнуцца спіной да брамы. Ну вы сур'ёзна? Джеремі Бага. Не лепшае месца, каб ажыццявіць страту. Ладны стрэл. Кіпер у справе здолеў адвесці пагрозу. Не, ну я спадзяюся, што ты, блядь, паглядзі на гэта. Утырак. Тібо Куртуа. Ну бля, алё. О, приехали. Ажно вочы баляць такое бачыць. Ну што? Это пиздец. Вы бачыце гэта, як яны расступаюцца перад ім? Ён жа ж натуральна здзекуецца зараз. Амаль усе гульцы згуртаваліся ў штрафной. Розыгрыш праз пас. Мяч у штрафной. Не, ну, блядь, Што ну. далей? Вось так і трэба. Яшчэ адзін гол і розніца Просто. з 3 галоў між камандамі. Просто жах. Добра ў яго атрымалася адзначыцца. Працягваецца
развіваецца матч пры панаванні гаспадароў. 4-1. Няўдала згуляў ён. Бяжы, да не ты! І брамнік сустракаецца з мячом. Берчычэ. Бага. Заўважыў партнёра. Де Бройне. Плюс 2 хвіліны да асноўнага часу. Як это атрымліваецца, што гульня просто расступаецца перад... Мяч страчваецца. Усё, другі тайм скончаны, а разам з ім і матч. Херня, не, херня просто. Яшчэ вывучаць, як гэта працуе. Чаму яны разыходзяцца перад гульцом? Абсалютна незразумела. Не падтрымліваюць, не уступаюць у бой, то бок ён паміж двума гульцамі просто ідзе сабе, як па сваёй хаце. Так, вось ёсць кнопка, каб Шаі прасінгаваў. Ёсць. Я ведаю, што ёсць недзе. Падзеі. Абанемент. Што абанемент? Можна набыць сабе гэтае? За пункт ТСП можна набыць гэтыя пакі. Лайтовая 98. А гэта недасяжна чаму? Бо гэта па абанеменце нейкім там. Чакай, я не зразумеў. Што гэта дае? Заціснуць купіць. А чаму гэта я не магу купіць? Абанемент трэба. Увогуле вось на гэтую старонку маеш на ўвазе? Ці вось проста на гэтыя пакі, якія зачыненыя? Куплена. Хай будзе. Так. Ліволан, Бастоній. Шыстель Байрактаревич. Дякую вялікі. Давай паглядзім, што мы тут можам перанесці. Левы вінгер. Левы вінгер, у нас бага ёсць. Бага. Колумбията, давай, ты мне не патрэбна тут. Цап, Аль-Мусрати. Так, вось гэта мне ўжо патрэбны ЦП. Так будзе лепш. Дарэчы, вінгера у мяне левых ажно 2. Давай мы тебе отсюда приберем. Колумбията или Мусрати. Так, Байрактар, ну амаль что. Амаль что Байрактар отрымливается. Сила 776 у нас. Ну блин. Каб заменить вось гэты Берчыча з Нейрышем на штосьці падобнае хаця б, то было б добра. Так, што мы робім далей? Даецца, можна ўжо і скончыць. Мне бы і хапіла на сёння. Шоудаун, рэйтынг ёсць? Не, шчыра кажучы, рэйтынг. Чакай, трэба вось на лады паглядзець, як стандартнае кіраванне, атака, абарона, спалучэнне. Моцны закід на ход. RBLBYO. Дакладны удар. Вось, дарэчы, вось дакладны удар пастаянна нейкі малы. Пась верхам. Удары нізам, гэта мы практыкавалі. Тэхнічны удар.
Тэхнічны удар, ну, рэдка трапляў у нас. Супер скасаванне. Адзін раз, дарэчы, удару, і яно паляцела добра. Дрыблінг з прахіду. Фінты інтэрфейс, камера гульня, рукі, дысплей, экран, не. Так, стандартнае кіраванне, гэта зразумела. У атацы, спалучэнне, абарона. Назіранне за мячом. На два рычажка націснуць, гэта будзе назіранне за мячом? Нешта не зразумела. Папярэдняя тактыка, назіранне за мячом, дапамога ўстрымвае. О, на РБ націскаць трэба, каб дапамога была. На РБ. То бок не проста на Б, на РБ націскаць. Ну, добра. Як-небудзь папрактыкуем. Што скажаце? Напэўна, да, ў жыцця я пайшоў працаваць. Ну што, каму працаваць, то хай ідзе працаваць, а мы на гэтым скончым, напэўна, на сёння. Так, мы зараз паглядзім, хто ў нас з нашых шляхетных стрыміць на Твічы. На Твічы, вядома, пойдзем у рэйд. Як заўсёды, Ральф у мне там сонейка адбіваецца, так што пойдзем да рэйд, у рэйд да Ральфа. Усім велічэзны дзякуй, сустрэнемся ўвечары. Я спадзяюся, усе на месцы будзе мець магчымасць пагуляць у гэтых спішы заноў. Калі так, то сустрэнемся ўвечары. Дзякуй велічэзны табе таксама, ауч патата. Усё. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Мы з вамі побачымся альбо вечарам, альбо заўтра. Усім пакуль.